Вітаю вас, мої шановні. Вітаю усіх, хто сумував. Пройшов тиждень, ми бачилися з вами аж у суботу. Так, сьогодні середа, тиждень не пройшов, а так. Відається, для драматизму. Ради бачити всіх, хто долучиться, усіх, хто залишився, хто глядить у записи і так далі. Карті, що ми будемо з вами робити? Покатимся сегодня. Ой, покатимся сегодня. Ось это я вырубить. Пробачайте, красочка. Что будем робить? Поедем на ось гэтым вось цірачы нашим на Вольве. Мяркую так, что поедем еще на Вольво. Мабуть, уже на наступных стромы я подрыхтую для вас штосьці новенькое. Маецца на увазе новый тираж, типу Сканій. Вот. Може щось інше, але не важно насамрэч. Злева у версії ви, як заўсёды, на гэтых стромах по Eurotrack симулятору бачыце спіс тых задач, якія мы будем рабіць, дасягненні. Іх у нас 3 на сённяшні дзень, усе яны звязаныя з цяжкімі грузамі, так званыя heavy haul і ўсё такое. І што вельмі цікава, гэтыя вось 3 дасягненні, яны звязаныя паміж сабою. Вось, такім чынам, што кажа нам першае. Першае гэта папросту перавесці 8, а па факце 9. Па факце 9 у нас відаў грузаў цяжкіх, якія маюцца ў гэтай гульні. Усё гэта нам будзе трэба зрабіць. Ніякага падліку, наколькі я памятаю, там не вядзецца ў гульні, таму будзем адзначаць толькі на паперцы гэтых 9 пазіцыяў. Вось, і кантраляваць такім чынам гэтае выкананне. Другое дасягненне, якое тыпу называецца Keep Calm and Haul Heavy, гэта трэба выканаць дастаўку гэтага груза цяжкога, але у найвыдатнейшых умовах, то бок не падрапаць, не трапіць у аварыю і нічога іншага зрабіць, і такім чынам 3 разы, то бок не мандат не атрымаць, нічога такога. Даволі цяжка, калі хто на канале ўжо даўно за мною, то і ведае, што мы неяк так выконвалі задачу яшчэ ў Літве ці ў Латвіі, я памятаю, так, у Балтыцы. І толькі з 5-го хіба што, з 5-й спробы нам удалося гэта зрабіць, і яна пайшла нам у залік. Так што гэта цяжка, шчыра кажу, што цяжка. Ну і апошняе, no pain, no gain. Гэта таксама адносіцца да heavy cargo. Гэта за 5 працаў, за 5 даставак трэба прывезці 250 тоннаў. Ну што ж, мяркую, нам трэба паглядзець, ці мы стомленыя, ці не, па-першае. Таму што heavy cargo, якое маецца ў гульні, яно не дае такой перавагі, як oversize. Трэба адпачываць, так? Мы знаходзімся на ITCC, гэта проста фірма. Фірма, якая займаецца дзе мапа. Сюды, куды мы прывезлі. Вось, трэба ехаць, мне падаецца. Ці сюды, то бок налево на выезд. Паехалі. Вось, зараз паедзем на адпачынак, потым будзем шукаць сабе працу. Ой. Нічога не бачна. Калі што, у мяне зараз за акном сонейка. Вельмі прыемна, але ж гэта перашкаджае гуляць уначы ў Eurotrack симулятор. Таму ёсць свае плюсы, свае мінусы у гэтага. Спадзяюся, што у вас сёння таксама сонейка. Так, 3 гледачы на твічы. Вітаначкі вам, шановні, вітаначкі. Дзякуй, што глядзіце. Каб яшчэ падалі нейкі знак, слова нейкае напісалі добрае ці кепскае, было б зусім выдатна. Так, паехалі ўлева. Там майстэрня ёсць, можа зазірнем. Я не памятаю, мне павінен быць, дарэчы, адрамантаваны трак. Мне падаецца, мы недзе там на перадапошнім дзень ці на апошнім увогуле рамантаваліся.
задачі на мінулым стрімі. Бо стрім був вже 2 тижні тому, вже не пам'ятаю, що там було на ім. Помню, що ми зробили тільки доволі шмат. Ну, все у порядку. Давай, ходим отпочивать, лягать спать. Потаточка, вітаю тебе, вітаю, ауч потата. Отпочиваем. Так, трохи сонейка прозябнулася скрозь хмар. Так і ёсць. Сёння зранку было даволі облачна, ніякага сонейка не было, але вось перад стрымом непасрэдна 10 хвілінак таму. Так, хоба, ажно слепіць. Так, ну што, нам трэба так, дарэчы, мы будзем адсочваць як найменей 5 разоў вагу. Так, all terrain crane. Давай просто crane заб'ем. І мобайл, гэта нас не цікавіць. Так, і што гэта азначае? Ці мобайл crane, ён неяк падыходзіць, не ведаю. Я гэта буду, калі што, спраўджваць потым. Давай наступное. Бульдозер. Вось бульдозер, мне падаецца, мы возілі. Серьезно? О, приехали, бляха. Так, давай Cable Reel. Industrial ёсць такое, так. Яна 34 тонны. Важыць, а нам за 5 працаў 250 тоннаў. Такое сабе. Не хацеў бы я весці зараз гэтае. Давай глянем трактор тады наступное. 13 тоннаў усяго. Ну што гэта за цяжкі груз такі 13 тонн? Дзе вы такое бачылі? Халера вас бяры. Калі просто трак. Whole Track Chases. Вось ёсць такі 55 тоннаў. Ён яшчэ і оверсайз пры гэтым пры ўсім. Але ж мы яго вазілі ў такім выпадку. 100% вазілі, таму што мы на мінулым стрымы это выконвалі. Whole Track Chases. Але ён падыходзіць нам для задачы. Track Race. Гэта ўсё не тое. Калі нас патрэбіцца вось No Pain No Gain выконваць выключна, то мы ў такім выпадку 5 разоў адвязем гэты трак. Так, а мне адзін чэл нагадаў про Формулу-1, я вырашыў пасачыць за чэмпіянатам праз гадоў 12. Перад плынкай усталяваў сімулятар-менеджер F1. А так ты не сочыш за самімі гонкамі? Яны ж хутка пачнуць новы сезон ужо. Так, Track Chases разумела, Lift Track. Нема такіх мілін машин. Мне такое адчуванне, нібы ў мяне не усталявана гэта дапаўненне тычна Heavy Car. Так, машина. Lampstones, ага, дякую. Давай скрэпер, поглянем, что тут. Нема скрэпераў, дарэчы. Слухайце, у меня такое адчуванне, што той бандл, які я набываў, там не было дапаўнення гэтага хэві. Окей. У такім выпадку мы зараз павязем цягачы. Chases. Мне падаецца, яны называліся. Та ёб твою мать, ну. Вось гэта. І нам трэба 5 разоў адвесці. 5 разоў. Поехали, Дортмунд, Ганновер, поехали. Полетим у Дортмунд.
Галоўнае толькі не зачапіцца будзе. Дортмунд 8. О, Анюта, вітаначкі, вітана, дзеда ўнук, вітаначкі. Про моц... Не-не-не, Богдан, я моды ўсё такое, я буду усталёўваць, калі атрымаю ўсе дасягненні, бо я, калі гатуюся вось да сваіх стрымоў па Юртраку, я заўсёды сустракаю, вось, назву ўбіваеш гэтую у пошукавую строку, што ты будзеш выконваць гэтае дасягненне. Трэба нейкія варонкі, нагоды гэтыя ўсе высветліць, што там трэба рабіць. І заўсёды, калі заходзіш на форуме, заўсёды праблема ў людзей, якія маюць моды. То бок яны моцна ўплываюць на выкананне. Таму я памятаю, што табе на мінулым стрымы па танках, мы ж у суботу з тобой размаўлялі, што я толькі модамі буду карыстацца, ды пойду ў гэты онлайн пасля выканання 100% дасягнення. Толькі тады. А пакуль што будзем так, на ванільцы. Я адзінае ведаю, што зараз сутыкнуўся, што шукаю вось гэтыя цяжкія грузы і не находжу. Ці ў мяне яны не ўсталяваны, што дзіўна. Бо я купляў бандл з оверсайз і хэві карга. Зараз адвязем, дарэчы, гэты чэйзіс ліфтра, то трэба будзе згарнуць гульню, паглядзець. Мне падаецца, там было ўсё, але можа быць і так, што нічога няма. А от шпататы, я як Шумахер сышоў, цікавасць згубіў, вось яно што. Так, калі ніхто Red Bull не мог пасунуць, чакай, тут троху дарогу. Сподзіўна стала балючая за Маранелла і Мерса. Ну, тым не менш, я, дарэчы, калі гляжу Формулу-1, я не гляжу часам на лідараў. Давай так, шчыра, што мяне трымае ў гэтай гульні? Што першы вельмі доўгі час, я заўзеў за Уильямс. Уильямс, калі былі не заводскою камандою, а сэр Уильямс уладарыў ёю, а яшчэ на пасаду ён туды паставіў сваю дачку. Вось, не вельмі ўдала яе атрымалася кіраваць камандаю, у выніку прадалі яе. Вось, але каманда самая мне вельмі падабаецца дасюль яшчэ, таму што абмежаваны бюджэт штогод, вельмі моцна абмежаваны, але яны выжываюць, пры гэтым пры ўсім яны яшчэ і зарабляюць даволі шмат. Ну, мне падаецца, Уильямс адна з перлінаў у гэтым, бляха, пелатоне формульным. Так, усё, паціху, спадзяюся, мы без выпадкаў. Чакай, працуюць усё. Выцірачкі гэтыя. Па любым выпадку, калі што, мы зараз 5 разоў выканаем гэтых вось тракі. Галоўнае, каб No Pain, No Gain было выкананае, ўжо астатніе разбяруся троху пазней. Ой! Стой, блядь! Не уписывается. Ну ты погляди на гэта,
Не, я уже там потрапіў па ўсім. Хера з два гэта буду лічыцца выдатнай выставай. Так. За Роберта Шумахера заўзеў. Шчыра кажучы, я бачу ягоную адну і толькі гонку ў той момант. Не надта мне спадабалася. Я, ведаеш, я звяртаю ўвагу на такіх хлопцаў, калі памятаеш, Хуан Пабло Монтоя такі быў. Ці, напрыклад, з апошніх Роман Гражан. Блять, але што тут і на ваколіцах просто невероятно. А як тут ездзіць, хлопцы, ну? Вы сур'ёзна? Як тут праехаць? Капца. Та йди ти у сраку. Дзе ён зачепіўся з правага боку? Ну што гэта? Ось хто прыдумляў вось гэта? Ось як тут праязджаць? З'ехаць. Так, усё, доставка мінус. Не, у сэнсе не мінус, яна пойдзе ў залік адной задачы, толькі вітаначкі вожык, дзякуй Богу, ўсё добра. Не, у меня, дарэчы, нічога такого серьезного по хворобах не было. Ось, то гэта... Я просто у суботу няблага сябе адчуваў, а ў нядзелю, бляха, просто палілося настолькі моцна з носу, так шмыхаў ужо. Як кот помыйны нейкі, разумееш? І кроплі не дапамагалі, нічога не памагала, і я ўжо просто скасаваў стрым такім выпадку. Выбачаюся, што так выйшла. Дарэчы, вожык, ты, мабыць, не падазраеш, што ў маёй галаве робіцца. Але, памятаеш, некалі пытанне было ўзнятае, што ж такое набрыняе увесну на дрэвах, і ты казаў бубачкі. А я узгадаў слово, якое вылецело мне з головы. Разумееш, я перамог хаця б на короткі час свою деменцыю. Бронькі? Не, пупышкі. Не ведаю, як у цябе, у вёскі, дзе я быў, пупышкі. Ну, пупышкамі звалі гэта. Так, так. Я ж кажу, нешта такое вясновае, разумееш? Не, дарэчы, гэтыя бубачкі ты таксама ўзгадаў добра, потому што сапраўды бубачкамі называлі. Вось, але найчасцей пупышкамі. Так, чакайце, зараз я паверну, тут выйдзем на нейкую прамую, больш-менш, усё, паехалі. Так, а як там малога звалі? Дарэчы, не памятаю, не, Роберт яго звалі, гэта пляменнік Шумахера. Калі што, то бок. А сын, дарэчы, таксама ён удзельнічаў у гэтых у картингу. Я памятаю, толькі я ўжо згубіў след. Я, дарэчы, апошнія... год я сезон апошні не глядзеў формулы. Вось з-за таго, што бачыш, ось стрыміць пачаўся, такое часу просто няма на ўсё гэта, займацца і працай, стрымамі, усім на свеце. Але было круто. Я вынікі заўсёды глядзеў, было вельмі прыемна пабачыць там, што калі гонка скончыцца, ці, давай так казаць, уикенд скончыцца, а не гонка. І ты глядзіш на гэтыя вынікі, просто ўражаны поспехам Макларен з іх новымі гэтымі маладымі гоншчыкамі. Ну, карацей, не ведаю чаму, але дасюль, кажу, ўжо колькі ўжо, слухай, 20? Не, бля, якія 20? Чакай, колькі мне было гадоў, калі я падсеў?
Ой, гэта быў узлёт Алонса. Гэта быў 96-95 год, хіба што. У той момант я яшчэ памятаю, я памятаю, як я заўзеў за Кулхарда Дэвіда. Памятаеш такого гоншчыка? Ральф Шумахер, так, Ральф. Сапраўды Ральф Шумахер. Гэта быў Не, чакай, Ральф Шумахер гэта ж брат Шумахера. Яны ж нават разам гэтыя удзельнічалі ў гонках. Ральф і Міхаэль Шумахер. Калісьці было такое, памятаеш, у нулявыя. Вось, карацей, вось, калі срэбрныя стрэлы, Макларен, Уэст Макларен, Мерседес тады называліся, і Феррары з Шумахером на чале. Ну, у сэнсе, у лідарах гоншчыкаў. Яны проста нарвалі кожны трек. Але і Хакінен выйграваў, але мне не падабаўся Хакінен, як ён кіруе машына. А вось Дэвід Кулхард, проста зорка на ўсё жыццё. Потым з'явіўся яшчэ Дженсен Баттон. Вельмі добра мне падабаўся. Ну, а Монтоя гэта быў проста, дзёрзкая паскуда такая. Клас. Як яго ўсе шмырылі, а ён перамагаў. І, дарэчы, гэта бы ён пашаў на Уільямсе тады. То было... Ось каб кожны разумеў, хто зараз слухае, ось уявіце сабе, ось што такое Формула-1. Усе змагаюцца за перамогу на трэке, ёсць бюджэт на год, тыпу ва ўсіх павінна быць больш-менш падобныя машыны, але розніца заўсёды ёсць, бо ёсць па сутнасці перавага ў бюджэце. То бок больш уклалі ў машыну, лепшая машына па выніку стала на пачатак сезона. Вось. І з'яўляецца Монтоя на Уільямсе. Уільямс у той момант быў у другой палове пелатону, то бок, давай так, найгоршая палова камандаў. І Монтоя, выйграе гонкі. За сезон, мне падавалася, 3 ці 2 ён выйграў. Просто за кошт таго, што ён чэл без галавы. Ён ляцеў у паварот, нават не хамуючы. Такое адчуванне было. Выбіваў супернікаў, літаральна, то бок выносіў стресс з трасы. Вось, але просто на машыне, якая была па магутнасці, па нейкім уласцівасцям сваім у другой частцы пелатону, недзе уже 2% зачапіўся чымсьці там. Усё, гэта не перфект дастаўка. Вось, і атрымлівалася, прабачайце, што фукаю тут у мікрафон. Вось, гэтыя выйграваў гонку. Вось такі Пабло Монтоя быў. Просто неверагодны панк, натуральны. Як тут раз'ехацца з вами, калі вось так вось вы едзеце? Карацей, гэтыя 3 дастаўкі, выкананыя ў ідэальных умовах, мне падаецца, Германія не надта падыходзіць, калі гэта не па аўтабанах. Трэба будзе знайсці сабе нейкі там бяспечны шлях, каб хаця б раз атрымалася іх адвезці без пашкоджання ў груз. Шушла, вітанушкі. Це нейкая новая аватарка, бачу. Мінулий раз це була інша. Так, чекай, прихамувати треба. А то розганяємося нешто ми під гору в эту.
Врыск, вітаначкі, божух, ну. 100 гадоў тебе не бачыў себе на стрыме. Ты неяк там па іншых усё вандруеш. Куды мы едзем з Дортмунда кудысьці там, адвозім вось такую вось пашвар, бачыш, трачыць з усіх бакоў. Нам трэба цалкам-то 3 выдатныя дастаўкі зрабіць, але ўжо з гэтым не атрымалася, ўжо мінус 2%, таму забілі, спакойна давезлі, таму што ў нас 3 дастаўкі гэта другое дасягненне. Вось, каб атрымаць, нам трэба зрабіць, а апошняе гэта 250 тоннаў, 200 за 5 ходак. Ну вось, у залік 3-го дасягнення яно і пойдзе вось гэтае. Спіс дасягненняў, дарэчы, бачыш злева ўверсе. Тут усе Мікіта, Стас, так. Дзюша Міцёлкін, хтосьці такі там быў. Шушла, а што? Не, нічога, гэта я так проста адзначу. Можа, ёсць гісторыя ў цябе пра тое, чаму ты змяніў. Хто яго ведае? Распавядзеш, ды цікава, паслухаем, пра што гісторыя. Калі не, то не. Цікава, калі я гэтым сваім прычэпам чапляю знакі, якія паабапал дарогі стаяць. Ці яно нешта зніжае мне ў якасці дастаўкі, ці не. Вожык, дарэчы, як справы ў цябе? Шукаеш усё? Яшчэ не знайшоў тое, што шукаеш? Гукаеш, шукаеш? А, ну дарэчы, гукаць весну хутка будзем. Ну, хутка ўжо будзе свята вясны. Нейкая у цябе такая містайп атрымаўся па тэме. Дарэчы, слухайце, на гэтым тыдні ж ужо весна пачынаецца. У панядзелачак, у суботу, 1 сакавіка. Як там было ў песні адной? 8 сакавіка лезе ў трусы рука, праўда? Ой, блядь, ну яшчэ праз нейкую вёску будзем праязджаць. Да вы падурэлі, ці што? Хто гэты шлях прадуляў? І там былі жудасныя павароты. Глядзіце наперадзе, там таксама нейкі серпанцін дзікі. Каб не зачапіць нічога опять. Ну, зноў. Масленічку. Я ведаю, што 2 гады, мінулыя 2 гады, нашыя беларусы мясцовыя збіраліся такія нармалёвымі групоўкамі. Вялікімі. Хадзілі, песні спявалі. У вас у Гданьску збіраецца ці не? Гукаць вясну. А хаця, мне падаецца, ты ж не ходзіш на гэтае, не хадзіў на беларускія зборкі. Наколькі я памятаю, правда? Ты ж не просто так вожыкам называешься. Клубок скруціўся сам сабе ў хаце. Так, врыск, я вось трохі прыхварэў, сеў за ПК, збіраюся з думкамі, каб заняцца чымсьці карысным. Ай, кідай дурное, ужо серада. Хутка выходная. Я вось таксама зранку сеў, папрацаваў троху. Выбачайце. Вось гэта калі што я з-за сонца не ўбачыў. Што я трапляю ў дрэва. Ну, свайго сонца свеціць з вакна, і я
кепска вельмі бачу, што там у гэтым люстэрку з правага боку дзеецца. І едуць, паглядзі, едуць гэтыя ёлупы. Тут і Версайс едзе, а вы куды прэцеся? Так, папрацаваў ён. Груз кудысь адвёз перад скрымом. Не груз. Па-першае, я адвожу родных сваіх, а у дачыненні да родных я ніколі іх не клічу грузам. Вось, не, папрацаваў. У нас тут ёсць адзін незвычайны такі кастамер з Аўстраліі. То трэба было папрацаваць троху шаруху. Не той, каб шаруху, неправда. Піздзю, як дышу, як кажуць. Не, шаруху не наводзіў, але просто там адсочыў нейкія дакументы, паправіў нешта. А потым вырашыў, да, ну нахер, лепш пачаць стрым, ды працягнуць пасля абеду. Усё роўна гэта нічога не дасць, калі я зараз гэтым займацца буду менавіта ў гэты момант, а не пазней. Хапаю, слухаю, не ведаю, слава Божак, як у вас, але ж, напэўна, ты у сваёй гэтай сферы не тыркаешься гэтых праблем, але ў нас нейкія заказы пайшлі дурныя. Просто, прабачце, пиздец. Ну, літаральна, пиздец. Не ведаеце, гэта просто час такі, ці што. Але, ну, не цікава. Над імі працаваць не цікава. Гэта не тое, каб нейкая банальшчына, а ўвогуле часам лухта прылятае, бляха. Ведаеш, такі запыт тыпу прынясе то неведама што, зрабі тое, што ні ў кого няма, ніколі не было. Вось, ну і вядома, за бясплатна. І ты такі, што? Да чаго? Вы падурэлі там, ці што, бляха? Вас скарпіёны пакусалі. Так, ну вось ізноўку, бляха, паабапал дарогі знакі. Так. Трэба максімальна, мне падаецца, сюды. Мінус знак, глядзі, хлоп. Так, з правага боку ок. Ну, нібы так. Паехалі. Не, я па Германії больш не поеду. Ну, яго нахер. У цябе прадуктовая, таму не. А ведаеш, што і прадуктовая таксама. У мяне сябра працуе у прадуктовай кампаніі, якая займаецца софтам, то бок яны зрабілі сваю сістэму даволі магутную. Вось. І прадаюць, калі на нейкае прадпрыемства гэтую сістэму, і дапільваюць. Вось, тыпу, канцэпт такі, як 1С. Вось, ведаеш, так? Пад кожнае прадпрыемства 1С заточваецца па загострыцтву па-свойму. Вось у іх нешта падобнае. Вось, але не тычыцца бухгалтэрыі ці складоў. Вось, не пра гэта. І, крацей, там дзеецца тое самае. Мы з ім размаўлялі 2 тыдні таму. Бляха, амаль аднолькавая. Просто пачынаецца. А мне патрэбнае гэтае, мне патрэбнае тое. І ўсё гэта патрэбна яшчэ учора. Што гэта такое увогуле? А скуль ён тут з'явіўся? Вось гэта вось злева. Чалавек. Ой, я справа зачаплюся зараз. Прыехаў. Добра. О, разумейная справа. Так. Я кажу, штосьці тут... Ведаеш, што я заўважаў, калі працаваў у продажах у гандлі? А што такое дзеецца найчасцей, калі грошай няма. Вось калі не тое, каб няма, а просто вось зусім няма, вось. Вось і пачынаецца вось гэтыя танцы з бубнам. Калі з тебе выціскаюць, даюць $100, а выціскаюць на ўсю 1000. Так, спокойней. Разгоняется оно. Оп. Необлага.
Карацей, па фінансах рынок хіба што прасеўшы, цяпер гэта проста нашы SLZ, якія там гандлююць нашымі паслугамі, і яны проста лезуць ужо абы куды, абы залезці. У мяне ўжо з'яўлялася, ведаеш, такая думка, што, хоць ты бяры сам, лезь на гэтыя сайты, дзе працу выкідваюць, і шукай самому нейкі праект. Бо проста абрыдла займацца вось гэтымі запытамі бязглуздымі. Дарэчы, ж памятаеш, у мяне праект адзін ёсць на шаішцы. Таксама там троху выкрываюцца гэтыя хібы шаішак розных. Ужо ўсё перакаштавалі. Усё апроч расейскага, як ты разумееш, прынцыпова не лезем туды. Але кітайскую адную рэч паспрабавалі, пакаштавалі, так бы мовіць, і адмовіліся адразу ад яе. Вось, як заўсёды фікцыя атрымалася. Вось, але па ўсіх астатніх, ну ёсць што сказаць, карацей, некае такое паразуменне, што яны могуць, чаго яны не могуць, ужо ёсць. Вось, і ўсё роўна пакуль што асноўная наша мадэль, якую мы выкарыстоўваем, гэта OpenAI. Вот, ChatGPT, калі хто не ведае, ChatGPT. Вось, для большасці нашых патрэбаў выкарыстоўваем менавіта яе. Але ёсць хібы такія, бляха, цудоўныя, што проста ажно здзіўляешся, калі сутыкаешся з гэтым. Вось, самае простае, гэта з чым не справіўся з ChatGPT, ну так, будзем груба казаць, мы проста далі яму дзве табліцы, вось, і сказалі, што у адной ёсць функцыянал з другой, а ў другой ёсць функцыянал з першай. Нам зараз трэба ўраўнаважыць, то бок, каб з першай тое, што няма ў другой табліцы, перанеслася ў другую, і наадварот, з другой у першую, калі там гэтага няма. І ўсё, ChatGPT зламаўся, ён гэта зрабіць не можа. Ён альбо увогуле нічога не робіць, альбо пачынае выдумляць, разумееш? Вось такая мадэль цікавая, што пачынае выдумляць і генераваць проста новыя фічы. Вось такая асаблівасць цікавая. Потым мы яшчэ сядзелі, штурмілі, мабыць, тыдзень-два гэты функцыянал і зразумелі, што, аказваецца, для такого кшталту задач простых патрэбен інтэлект разважлівы, які можа разважаць. Вось. А гэтага пакуль што ніводная мадэль не можа зрабіць. Ніводная мадэль не разважаем. Карацей, шукаем такія вось цікавыя вынікі. Так, Патата, я прачытаў пра Хуана Пабло, і атрымліваецца, я толькі ягоны першы сезон глядзеў, бо не памятаю, каб ён 3-е месца займаў. О, бачыш. Але ён, Монтоя, ён, дарэчы, такі супярэчлівы. Яго гоншчыкі не любілі, вельмі моцна не любілі. І ён проста з самага пачатку паставіў сабе тыпу, а мне паебаць, прабачце. Усе, хто слухае, то бок, не любіце і што? Я буду рабіць усё, каб перамагчы. Гэты падыход па жыцці мне таксама не падабаецца, але на трасе ён часам рабіў, такія цудоўныя рэчы. Я проста быў здзіўлены. Калі ён з гэтага Уільямса выціскаў такое, што ягоны сакаманднік нават і блізка не мог рабіць. Не магу сказаць, што ён парушаў там законы фізікі і так далей, але у яго атрымлівалася і, няблага атрымлівалася. Гражан, дарэчы, ж таксама. І так, і Шумахера не любілі, сапраўды, бо я памятаю, як ён узляцеў на вяршыню Формула-1, ён таксама падразаў, ён таксама выбіваў, ён рабіў, карацей, такую даволі подлыя рэчы, за што сапраўды пульсу трэба было біць. Нармалёва так, прычым.
біць за такія рэчы. Вось. А мне Монтоя у параўнанні з Шумахерам менавіта тым і падабаўся, што ён рабіў гэта не тое, каб наўмысна, разумееш, а Шумахер, ён усё вылічаў. Узгадай, напрыклад, калі ён выбіў з трасы, чакай, хто гэта быў, Хакінен. Так, ён Хакінена выбіў, то бок гэта быў перадапошні этап, стрэлы у той момант. Яны дасяглі вельмі добрых вынікаў у хуткасці, у зачэпе на трасе і гэтак далей. То бок відавочна было, што Хакінен пераможа ў гэтай гонцы, але Шумахер быў па ачках наперадзе, па пунктах наперадзе. І падлік быў такі, што калі Хакінен не фінішуе ў гэтай гонцы і Шумахер не фінішуе, то на наступным этапе Хакінену не хопіць пунктаў, каб перамагчы ў чэмпіянаце. І не выпадкова Шумахер проста выбіў яго. Калі Хакінен шоў на апераджанне Шумахеру, ён яму проста хлоп, закрыў браму, выбіў з трэку, сам вылецеў, ну і Хакінена выбіў. Ну а на наступным этапе ўжо было няважна, Хакінен перамагае ці не. Вось гэта разлік. Тупо разлік. Монтоя так не рабіў. Мне падавалася, Монтоя быў як гэты. Да ідзі ты нахер. Ой. Как тебе? Не. Германія гэта кепская траса для перавозкі. З такой колькасці паваротаў. Гэта ўжо які 5-й раз, я хіба што чапляюся. Чымсьці. Вось, ён не разлічваў, мне падаецца, ён гэта рабіў проста ад таго, што па-іншаму яму не хацелася рабіць. Як у свой час, дарэчы, з апошніх гоншчыкаў, якія былі, гэта рабіў, падобнае рабіў у першы свой сезон Ферстапен, там яшчэ, чакай, Карлоска, як яго? Сайнц, о. Яны ж разам перайшлі ў формулу, амаль што ў адзін год, мне падаецца, можа і ў адзін год. Яны перайшлі ў формулу і пачалі паміж сабою зноўку цягацца. Вось, і рабілі такія вельмі імпульсіўныя рэчы. За гэтым прыемна назіраць. Каму як, а мне так, дакладна. Так, тут проехали. Дзе? Ты чым ён зачапіўся ўжо? Штосьці там з правага боку. Ці не, з левага боку. Ой, да. Дарога нібы шырокая, але ўсё роўно недзе знайшоў зачапіцца. Адчыняйце браму. Мы прыехалі нарэшце. Сёння смачна? У сэнсе сёння смачна? Ну патлумач, што там у цябе такое смачнае?
Так, все, привезли. Узалик никуда не пошло. Да и холера по им. Так, ходим. Отпочнем, потом будем шукать наступный груз. Чекай, куди нам? Щось не розумію, що за дорога тут так. Тут нема пошинку назад і направо. Ой, чекай, что вот я столько пропустил. Так, попрацевать кудись сюда. У меня продуктовое, там просто сна, обострение, разумеется. Вот так. Ну и АА. Так, сегодня сна нихуя не зрозумел. Усё прочитал, усё, что... Стоп, я зрозумел, чому я не зрозумел. Потому что у меня обраны топ-чат, а треба усё. О, зараз я бачу все повідомлення, пробачай. Я нават пропустил нечто, не? Не пропустил, только твое пропустил. Выбачь, галактика ложек не хотел. Это все из-за дурной головы, але я не виноват. Так, во, вчора жонка напекла кексиков. Ось так ось значится. Еще одна нагода приехать в Гданьск, скажешь, да? Все, зупинились, видатно. Кексики гэта добре. Гэта смачно. З гарбаткою, з чорненькою, децетринкою. Ай-яй-яй-яй. У меня жонка готує кекси з гэтымі. Ну, калі мы про кексы. А не про іншыя кексы. З апельсином добра. Ей вельмі добра атрымліваецца. Калі што не з ароматизаторами, а з сапраўднымі апельсинами. Як поляки кексы называюць? А як маффины ж? Не маффины. Не памятаю. А як іх называюць? Потому что, коли про Белосток казать, у нас тут цукерня есть по дому. Тут хива, что так и называется. Кекс с разынками. Усе Ані готують не з апельсина. А я так само. Штось у їх есть. Бабечки? Бабечки. Так, я такой сустракал, сапраўды бабечки. Сустракал. Ага. А, ўсё, я ведаю, дзе я сустракаў гэта. Бабечки, гэта ж на упаковках з гатовымі сумесямі. Таксама яны там называюцца. Але вось, дарэчы, у краме называецца кекс. Дзіўна, правда, але сапраўды так і ёсць. Так, ложкі з правага боку. Лягаем адпачываць. Мы, дарэчы, пару разоў куплялі гэтыя коробкі з гатовымі сумесямі. Ну, такое себе. Трэба дадаваць цукар, як мінімум. Так, ну што? Шукаем яшчэ адзін. Гэта таксама оверсайз на 70 тонн. Давайте вось гэта адвезем. Локомотив. Локомотив зеленый. Штосьці тут... Ну, слухайте, далеко тягнуть нам. А можно такое, что... О, вот такое. Чекай, куди? З Риги. Все, полетим по Ригу. Так, секунду, Рига. Зараз я знайду Риск. Бачу, що ти пишеш нечто. Рига. А що, яна серйозно гучна надто? Музика. Одну хвилиночку.
Все выправил. Every day we escape, losing all of our faith. We can't live this way. А вось так вось. Бо у мяне АБС-ка сёння аднолькава і на голас, і на музыку. Звычайна гэта нармалёва. Тут бачыш, пытанняў няма. Усё, як кажу, для цябе грызк. Як ты хочаш сабе, так і зробім. На, минус 1%. Все. Было б на здоровье только слухай риск. А до речі, чому і ні? Гучная музика акурат таки на здоров'я впливає, правда? До речі, хто слухав опошній альбом Наві Бенда? Як вам? Я музыку такую только под добрый настрой слухаю. Под ностальгічны. Але так не заўсёды. Але добра атрымалася, мне падабаецца. Добрая подборка музыкі. Не на твой густ. Так, ось я б таксама і напісаў бы, сапраўды, што гэта проста не зусім моя музыка, але атрымалася іх вельмі добра. Вельмі якасна і прыгожа. Я, звычайна, можа хто і ведае, хто не ведае, я звычайна панк-рок слухаю. Мне он больш падабаецца. Не заўсёды, таму што часам галава баліць ужо пачынае ад гэтага шуму, назовем яго так, гоману і гэтак далей, але ось, мне падаецца, гэтая музыка лепшая за ўсё. Шчырая, не крывадушная, ну і часам просто нервы рве наскрозь. Так, я так само люблю панк-рок. А якія твои любимые гурты? Давай так, у мяне нема фаворитов, тому что любимый, нелюбимый, гэта у меня было гадоў 20 тому. Вось. А зараз я тобі так скажу, што пад настрой, пад тое, як чалавек сабе паводзіць. Вось. На сённяшні дзень дай дарогу з нашых гуртоў. Гэта 100%. З расійцаў па сутнасці засталося толькі адное, гэта чакай, як іх бляха-муха, Катляроў. Дзе ён пае? Порнофільми, во, згадав. Доменція, бачиш? Порнофільми з ангельського усё старое. Ось просто усё, що не возьми, усё старое. Усё заходить. Мне так, як яны трапілі упершыню ў маім жыцці ў плейліст, яны там так і засталіся. Offspring, я пачаў гэта ўсё з Offspringу. Вось, і просто Offspring і дасюль яшчэ не выпаў ніколі з гэтага плейлісту. Цепеліна, не-не-не. Цепелін не слухаў. Чекайте, я зараз выйду только отсюда, ладно, а то бачится тут. Ой, поворот на повороте, поворотом погоняем. Только мне падаецца ўсё ж таки гэты груз ён больш бяспечны, бо не выступае. Не оверсайзу адрозненне ад таго, бо памятаеце жоўтага цягача. Таму мы павінны тут добрую паўсюль праязджаць, адзіна толькі што цяжкавата будзе. Ну, все. Offspring гэта не старое, да ладно. Американа калі з'явілася, узгадай. 96-й год, правда? Ці 97-й?
А потым жа ж з'явіўся яшчэ альтэрнатыўны рок да гэтага ўсяго, апроч панка. Ну, безумоўна, яшчэ ж кіш. Але адзінае, што ў кіша ў мяне ў плейлісце, шчыра кажу, мне засталося 2 песні і ўсё. Ранні кіш мне ўвогуле перастаў падабацца. А вось апошнія песні, марыянеткі, дагон, неблагія, вельмі неблагія. Такія жыццёвыя, добрыя. За Калапінту ці я буду заўзець? Магчыма, паглядзім, але пакуль што ў мяне нагодаў такіх няма, каб казаць, што я за Калапінту буду заўзець. Буду сачыць, вось гэта факт. Сачыць дакладна буду, ці атрымаецца яго, штосьці будзе цікава паглядзець. Сёння трошачкі ж, бачыш, змяніўся фармат нават формульны, тым сэнсе, што вельмі шмат гоншчыкаў, не тое, каб таленавітых, але яшчэ якія даказалі свае навычкі. Вось, і да якіх маецца павага. І проста так узяць за Калапінта, за навічка, так бы мовіць, няхай сабе ўжо і даказаў, што сваю таленавітасць у мінулых серыях. Просто заўзець, ну, ўжо такое, не ведаю, можа гэта ўзроставае нешта такое. Опс, гэта што? А гэта акумулятары зноўку. Здаецца, трэба купляць новыя. Таму што вельмі часта пачалі садзіцца. З іншага боку, дарэчы, яшчэ на гэтым, бляха, і Спайдермена гуляем на геймпадзе. Там такая халера адбываецца. Так, давай, подрубайся, геймпад. Подрубайся. Так, я бы адзначыў Сум-41, Зебрахэд. Ці чуў беларускамоўны гурт Глюкі? Не чуў. Трэба паслухаць. Всё, пакацілі далей. Геймпад подрубіўся. Глюкі. Памятаеш, мне вельмі спадабалася, дарэчы, панк-музыка калісьці выпадкова трапілася ў 20-м годзе. Там хлопцы спявалі, напэўна, на расійскай. Гэта расійскі гурт нейкі. Што яны там, тыпу, нам усе зразумела, мы бачым па тваіх вачах. Вось, яны там скакалі па тэлевізарах з партрэтамі Пуціна і Лукашэнкі на сваіх тварах. Ну, і гэта яны да таго, што, тыпу, гэты мімас беларускі пра 3%. Саша 3%. Што там нават па вачах усё было бачна. Не трэба было нічога пісаць, казаць, усё і так зразумела. Так, Шушла, а у вас ёсць агульны дыскорд, дзе вы маеце адносіны, нейкая сацыяльная сетка? А навошта табе гэта, Шушла? Божик. Бачиш, які ми усі зашугані. Майор цікавиться. Не, Шушла, нема, а навошта гэта нейкія чаты рабіць і гэтак далей. Мы ж сустракаемся літаральна тут, то бок ты робіш ролик нейкі, ці здымаеш стрым, вось, і каб было цікавей, ты просто тут размаўляеш і все. Гэта ж не робіцца, не ведаю, з нейкай нагоды там, каб зрабіць што, у яго ведае.
Калі трэба каму звязацца асабіста, то піша ў чат, і там неяк уже сутыкаешся. Для гэтага ж ёсць там скайп той же самы, дыскорд і ўсё такое. І размаўляеш з чалавекам, што ён там хацеў паведаміць, не паведаміць, распавесці, ці дамовіцца. І ўсё. Так, агульны чат. Звычайна ва ўсіх ёсць. Ва ўсіх пайду на міт. Давай, поспех там на міце тваім. Ва ўсіх гэта ў каго ты маеш на ўвазе? Ну, калі што, я пра чаты як бы табе сказаць, нейкія арганізацыйныя чаты, я зноўку такого не чуў ні адводнага стрымера, каб хтось такое рабіў. Калі ёсць нейкая калабарацыя, то бок ты там плануеш нейкі стрым. Я ж кажу, што чалавек, калі хоча нейкі стрым разам, так, ён просто піша табе вось так, як ты ў чаціку, а давай. Ты просто там, кантактуешся з ім нібы па тэлефону, ты звоніш у нейкую там установу. І ўсё, вы разам там ужо камунікуеце, дамаўляецеся або ўсім і так далей. Але каб сядзець недзе ў агульным чаце, я не ведаю нават, што аб чым разважаць. Ну, з іншымі стрымерамі, апроч таго, што нейкія там гульні выходзяць, але зноўку ж. Рудзі выпускае навідны гульні. Вось пад ягонымі відэа і можна там нешта закінуць. Такое, калі каму штосьці цікава. Хто зараз скайпам карыстуецца? Я карыстуюся. Гэта у нас асноўнае абсталяванне для працы. У нас вся кампанія працуе на скайпе. ВРВ, вітанкі табе, вітанышкі. Як справы твае? Насалоджваешся? Здароўе добра, дзякую. Папраўляюся, учора ўжо увогуле было добра. Ніякіх нагодаў амаль што не было хваробы. Таму учора я вырашыў, што лепш пастрыміць будзем. Там адзін стрымер хацеў разам сабрацца ў гульню віктарыну «Свая гульня». А што гэта? А хто гэта збіраўся такое рабіць? Я нават не чую, першыню чую. І пак з пытаннямі нейкі стварыў. Не, я в рэск такого не чуў, калі што. Неяк міма мяне гэта прайшло. Працуеш в РВ, працуем ўжо адных з камераў злаю за яйкі. Малайчына, сцісні там, каб пацякло скрозь пальцы усіх гэтых злачынцаў. Лоундріменаў. Вершнік. О, дарэчы, я на яго толькі на апошнім тыдні падпісаўся на вершніку. Трэба будзе паглядзець як-небудзь. Свая гульня, гэта ж інтэлектуальная гульня, правда ж была там фармату типу пытанне за 100, пытанне за 800, усё гэтае, правда? Я добра памятаю. Як ВРВ, дарэчы, з гукам у цябе? Ты адказаў у дыскордзе. Ты пытаўся, ці ўдалося табе наладзіць, бо я не з гэтага відэа, калі што, сам на сабе наладжваў, а з іншага, але яно згубілася ўжо. Па сутнасці, я так праглядзеў па асноўных момантах, там тое самае, ён усе тыя самыя плагіны, які я сабе ўсталёўваў, толькі больш сучаснае відэа. А, не пачынаў наладку. Зразумела. А як увогуле карыстанне новым ноутбукам? Добра, не? Прыемна глядзець на новыя гульні, якія ідуць на максімальных наладах. Галоўнае гэта зразумець, як правільна выставіць налады. Ну, не заўсёды. Все ж таки, як ты жалеза
не наладь, але калі яно не цягне, то яно не пацягне. Не, але безумоўна налады гэта важна. Важна, каб былі. Так, 38 километров засталося нам всего ехать. І мы, мне падаецца, нікуды не ўпісваліся, каб мы згубілі нейкае ХП ці нешта падобнае, правда ж? Гэта будзе выдатная дастава, я спадзяюся, паглядзім у статыстыку. Бо калі забыцца на абмежаванні FPS, то картка будзе жаць до 130, нагрузка па 99. Ну, мабыць, гэта пытанне для цябе актуальна, што ў цябе мабільная картка, правда? Бо я, наадварот, абмежаванне FPS прыбіраю. Бо для мяне вельмі важна, каб FPS была на ўзроўні каля 300 у лепшым выпадку, а як найменей то 200 у танках, бо інакш горш атрымліваецца адгульваць, разумееш, там пацэліць нейкую цыцку на вежы амаль немагчыма пры 60 FPS. Ну, магчыма, я не так кажу, але траплянне, рэзка зніжаецца эфектыўнасць трапляння. У мяне толькі за кошт таго, што FPS адпавядаюць герцоўцы манітора, у мяне падвысілася трапнасць на танках ва ўсіх, без заключэнняў. Мінімум на 15%. То бок я на 15% часцей стаў трапляць пасля гэтага. Так што, чым больш FPS, тым лепш для мяне. Пане Вижес, приехали. Так, вы по галоўнай. Нас павінны пропускаць, тут нема, ёсць. Тады правее троху. Вось так, напісались. ВРВ, распавядзі, калі ласка, якую гульню ты запусціў, якую вельмі даўно хацеў запусціць, і вось яна ў цябе пайшла нарэшце. І кайфануў. Давай, што гэта за гульня была? Ты ж ужо больш за тыдзень карыстаешся новым ноутбуком, правда? Так, тут такі гостра надта паварот. Добре. О, глядзі, Москвич поехал. Старенький. На мид никто не... Что? У сэнсе ніхто на мід не прыйшоў, гэта я. Вам там п'емы не патрэбны, а то я б адразу ўсіх бы на месца паставіў. Ой, бля, а што гэта я раблю? Мне ж трэба спачатку. Так, хлопцы, доўжу там катацца.
Нешта тут я разогнался занадто. Ось так. Так. Ну давай так. Добре, уже 100 годов не парковались. Давай припаркуемся. Холера высокая, правда? Метров 4, напевно, ад землі йде. А міт на цябе і на калегу? Яна занятая. Цікава атрымалася, вядома. Ой, не туди, да. Ой-ой-ой, знову не туди. Ой, как тебе? Щось я не так роблю, мне подается. О, нарешті. Як виравнявся. Єй, довезли. Дякую Богу. Ух ты! В залик пошло, до речі. А ну сюда что мы там привезли? Локомотив привезли. В залик пошло и туди, локомотив привезли. Локомотив привезли, и там был еще у нас Chassis трак. Лифт. Трак Chassis. Гэта мы зрабілі.
Выдатна. Усё, і, дарэчы, гэта была Рыга Паневіжыс. Рыга Паневіжыс. На ўсялякі выпадак гэта мы таксама сабе адзначым. Усё, зафіксавалі. Паехалі адпачываць. Ну, зноўку масквіж, той самы. Сцежыць за мною. Так, адпачываем і шукаем наступны заказ. Што гэта будзе ў нас? Гэта быў лакаматыў. Так, па вазе ён пайшоў. Гэта мы вазілі. Гэта оверсайз, калі што. Не падыходзіць. Гэта лакаматыў мы адвезлі ўжо. Дастаткова, мне падаецца, лепш больш не павесці. О! Бэлькі. Колькі яны? 51 тонну важаць. Падыходзіць. Падыходзіць. З Клайпеды ў Магдебург. Халера, чаму так далёка? А можа яшчэ ёсць што? У Кошыцы Рыга, яшчэ далей. Так, зноўку германшчына нейкая. Па расейшчыне не хачу. Гэтае што? У Брытанію. Не, шаўляй. Дарэчы, а чаму б не? Пры ўсім глядзе яшчэ недалёка адсюль. Так, Сталіна у... Вы бачыце? Гэта ж гадзіны 2 трэба будзе ехаць толькі. Так, Тампере, Таллін. О, падыходзіць. Падыходзіць бэлькі, 51 тонна. Бяром. Так. Тампере, Таллін там было, правда? А Тампере, мне падаецца, штось падказвае, што там не было. Не, ёсць. Ёсць, я памыляюсь. Гараж, Тампере. Поехали. Отбираем бетонные бэльки. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Вось гэта хуткасць. Что такое? Ты ж поворачиваешь. Давай, поворачивай.
Дарэчы, калі паразважаць па стрымах на гэтым тыдні, вядома, што стрыміць будзем на выходных, пятніцу, суботу, нядзелю. Калі цікава вырвае у пятніцу, я нікуды не еду, ні ў якую Варшаву, ўсё гэтыя праблемы яшчэ не скончана, але не патрабуюць ад мяне такіх вось вандровак. Таму мы застаемся ў хаце і спакойна можам пастрыміць SnowRunner. І яшчэ ў нас застаецца заўтра, чацвер. Не, ў чацвер, слухайце, я здыму лепш Construction Simulator на наступны тыдзень. Бо павучка я пераклаў, ужо выклаў, то бок ён чакае толькі публікацыі. А вось Construction Simulator яшчэ не зняў, таму трэба будзе ў чацвер зняць, магчыма, нават атрымаецца 2 эпізоды. Усё зрабіць, і ўжо сустрэнемся на стрыме паслязаўтра. У чацвер выйдзе павучок. Наступная серыя з сабамі, як заўсёды. They say fools believe in it, so I guess I'm one of them. Дарэчы, калі пачаў перакладаць павука, то толькі ў гэты момант я зразумеў, што вялікая колькасць... Ой, што гэта за дарожка такая? Не сцежка, але ўсё ж такі. Вось, зразумеў цэму з гэтай гульні. Ён акурат такі палягае ў гэтых размовах выпадковых, якія там адбываюцца. У бойцы, напрыклад. Ці наадварот, калі гэтыя вартаўнікі, ахоўнікі паміж сабой размаўляюць, там цікавыя рэчы часам праскокваюць. Ну, карацей, гульня мне падабаецца. Сур'ёзна падабаецца. Нягледзячы на нейкую каміксавасць ці аркаднасць, несур'ёзнасць такой, ведаеце, дзіцячую, але ўсё роўна вельмі добра прапрацаваны свет пакуль што выглядае так. Вось гэтыя эпізоды, якія знятыя ўжо, аб гэтым і кажуць. Сапраўды гульня вельмі якасная. Выпадковых дыялогаў няма. Гэта я пра гэта магу сказаць дакладна. Ой. Так, усё, бэлькі ёсць. Бяром, вязем. Дзе яна там? Што? Прыбяры гэтую. Трэйлер рэдзі. Ведаеш, што ён гатовы, мой трэйлер? Хоп, прычапіліся. Спайдермена перакладаю другога. Я сабы раблю, я не перакладаю саму гульню, але вельмі хачу навучыцца, таму зараз, як скончыцца мая эпапея з набыццём жылля тут у Польшчы, то я зоймуся гэтым, знайду чалавека, які мяне навучыць зломваць гульні. Ой-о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 й. Так не атрымаецца, прабачце, зараз штосьці прыдумляць трэба. Вось, таму я здымаю ролик патата. Гэта на ютубе, калі што, выкладаю гэтыя ролики. І сабы раблю беларускія. Я пра гэта кажу. Бок там же ж у гульні сабы ангельскія, а гучку я таксама пакідаю ангельскую. Упісаліся? О, дзякуй Богу, упісаліся. Прышпіл? Добра, фацэтна. Я, дарэчы, там замест прышпіла выкарыстоўваю параду ад Вінцука Вячоркі. Фацэтна. Вось, ці круто проста. Я вось хачу зрабіць свае непісьменныя субтытры на фільм «Голы пісталет».
А што значыцца непісьменныя субтытры? Гэта як? Вось, а што тычыцца перакладу, так, я б хацеў ведаць, што патата, каб мяне навучылі ламаць гульні, калоць, карацей, трэба гэтыя файлы, і мяне асабіста вось цікавіць тыя гульні, у якія я гуляю зараз. Так, вось Еўратрак сімулятор гэтак далей, але гэта не ў першую чаргу. Мяне больш цікавяць гульні Ubisoft. Вось я гэтай мэтою, за гэтую мэту зачапіўся, калі гуляў у Star Wars Outlaws. І калі я праходзіў, мне, я вельмі люблю гэты сусвет. Вось, мне гэтая гульня вельмі добра зайшла. Я яшчэ потом пасля стрымоў нават, калі я прайшоў усю лінію, я потым па-за стрымамі гуляў, я зрабіў усё, што толькі можна было зрабіць у гульні, пракачаўшы персонажа на 100%, пра узбочную місію ўсе прайшоўшы на 100%, пазнаходзіўшы амаль што ўсе скарбы, якія там ёсць, бо амаль што ўсе, таму што там складана знайсці ўсе, там, то ли з-за багаў, то ли з-за чаго, карацей, некаторыя рэчы я не знайшоў. Але тым не менш, хацелася, каб гэтая гульня была на беларускай. Вось. І яе не было, я зумела. Вось. І хацеў бы таго ж Assassin's Creed, напрыклад, перакласці. Тыя ж самыя Star Wars. Вось зараз выйшаў Spidey ад Сонікаў. Мне падаецца, людзям было б гэта вельмі цікава, асабліва вось таму пакаленню нулевікоў, так, гэта як яны называюцца, Z-пакаленне, ці як. Карацей, якія ў нулявыя нарадзіліся, і вось зараз толькі далучаюцца да гэтага геймінгу. Вось, каб іх быў доступ да беларускіх літар, назовем так. Вось яно што. Неграмотныя, тыпу. З памылкамі, то бок, нейкія. А навошта рыск? Так, я просто прыгадаю, калі што вось па гэтай місіі, тое, што мы ідзем, нам яшчэ важна не толькі давесці груз у выдатным стане, нам яшчэ важна не атрымліваць мандаты рознага кшталту. Карацей. Трэба неяк акуратна. Просто каб былі. Мы не дарэчы, так усё робіцца, каб было. Што сабы на Спайдзе таксама. Там і праглядаў няма ні халеры. Вось на такіх гульнях, калі просто перакладаеш сабамі. Я ж гэта пачаў рабіць з Ghost of Tsushima. Там таксама. То бок адна серыя аддымала 10 гадзінаў амаль што часу вольнага, каб зрабіць субцітры, накласці, вось змантаваць потым гэта ўсё. А глядзела там 7-9 чалавек гэтыя ролікі потым. Карацей, вось такое. Таму вось прайшло там паўгады, я такі зноў все ж такі. Мне гэта цікава занімацца, таму буду перакладаць у гэты раз Спайдзі. Вось, сел перакладаць. Зараз патата прачытаюць. Пачакай, толькі выйду на роўную дарогу. Каб не трэба было сачыць ні за чым. Так, я ўчора быў на канцэрце сімфанічны, сусветны саунд... Я толькі па Ютубе гляджу такое. Але хацеў бы схадзіць, дарэчы, на канцэрт Ромера з саундтрэкам да Герояў трэціх. Гэта было б, мне падаецца, проста бомба. Бо я яго на гэты канцэрт, які ён даваў, чакаю ў Стокгольме, ці дзе ён... Давай, хлопец, халера себе бярэ. У Стокгольме, ці дзе ён быў, я пераглядаў раза 4, напэўна. Вось гэтымі тэмамі ўсімі. Я б хацеў схадзіць на такое. Там некалькі зорных войнах тракіла файна, так. Я таксама з зорных войнаў чуў. Дарэчы, яшчэ вельмі ўразіла оперны кавер, можа так назваць, на трек з гэтага... апошняя частка Elder Scrolls. Яна ж не Oblivion называлася, правда? Пасля Oblivion выходзіла гэты Skyrim. Skyrim. Як там, The Dragonfall, или не, так называецца галоўная гэтая музыка ў гульні. The Dragonborn. Нараджэнне цмока. Вось так яна называлася.
Вось у опернай апрацоўцы просто неверагодна. Врыск на Ютубе. Пройди по ссылце, якая вось у опісанні на Твічы ёсць. На Ютубе ўсё выкладаецца. Туды ж ідзе і гэты, і стрым адначасова з Твічом. На гэтым жа канале. Часам у Адысей гуляеш, але не разумею, чаму юбікаў так хейцяць. Ведаеш, што вось гэты хейт у іх пачаўся вельмі даўно, і мне падаецца, ведаеш, адкуль гэта пайшло. Гэта пачалося, на мой погляд, гэта інтуітыўна, выключна, то бок гэта ніякіх доказаў няма, але іх жа яны з Tencent'ам пачалі ўзаемадзейнічаць вельмі даўно. І вось у той момант пачалася гэтая ганьба на якасць гульняў і гэтак далей. Сапраўды, падаецца, што гэта ўсё закідваецца і напружваецца гэтая сітуацыя дзеля толькі аднаго, каб збіць кошты на набыццё Ubisoft'у. Ну вось гэта так, агулам. Але прэтэнзіі, дарэчы, былі часам не беспадстаўныя, таму што ляпы такія былі зроблены ў Ubisoft'е, вельмі моцныя, а потым яшчэ была хваля звальненняў калісьці, там у годзе, чакай, 12-14, вось калі крыза была гэтая светавая 2 разы. Спачатку з гэтым жытлова-будаўнічым у Амерыцы, памятаеш, 10-11 год? Спадзяюся, што памятаеш. А потым яшчэ ў 15-м годзе. Вось. У Беларусі ў той момант, калі што інфляцыя была, таму павінен памятаць. Інфляцыя была вельмі жорсткая. Там сотні адсоткаў былі інфляцыйныя працэсы. Вось. І у тыя моманты былі вельмі вялікія хвалі звальненняў. Вось. І ўсё з-за кепскага менеджменту, таму што прыйшлі эфектыўныя ў косі менеджеры, якія палягалі выключна на атрыманні максімальнай фінансавай выгады. Ты, не бачу, што там злева, дарэчы, у гэта люстэрка ўсё засвечвае. Вось. І вельмі пашкодзіла гэта аўтарытэту Ubisoft'у. Пры гэтым пры ўсім гульні каштуюць даволі дорага. А ляпы, якія адбываліся ў тыя моманты, яны лёгка выкрывальныя, але гэтым не займаліся, таму што людзей прымушалі выпускаць гульні вось такімі ляпамі. Людзі ад гэтага проста гублялі матывацыю і кідалі кампанію, потым давалі інтэрв'ю ва ўсіх выданнях, што вось такое стаўленне ідзе і да гульцоў выключна атрымліваецца, і да працаўнікоў Ubisoft'у. Вось. Ну і да ўсяго гэтага падыгравалася тым, што з'яўлялася вялікая колькасць хейтараў, якая падтрымлівала, магчыма, разработчыкаў, магчыма, якасць гульняў. Яны чакалі, што за $100 павінны атрымліваць проста ідэальную гульню без усялякіх багаў і так далей. Але апошняе, пасля 2014 года, вось ва ўсё, што я гуляў пасля 2014 года ад Ubisoft'у, я не магу сказаць, што гэта гаўно натуральнае. Вось не падымаецца ў мяне так. Сапраўды гэта як найменей вельмі цвёрды сярэдняга ўзроўню гульня па якасці. А ўжо там усё астатняе, тыпу сюжэт, не сюжэт, гэта ўсё густаўшчыны, як на мой погляд. А так сапраўды я згодны з тым, што марна Ubisoft крыюць, таму што яны робяць добрыя гульні. Я кепска гульні за апошні час не памятаю. А Star Wars Outlaws, навогуле, на мой погляд, гэта проста выдатна атрымалася. Вельмі трапна яны адзначылі ўвесь сусвет і па гуках, і па асяроддзі. Дакалупацца да чаго заўсёды можна, безумоўна, але мне гульня спадабалася. Грошы, якія я на яе скарыстаў, не пашкадаваў аніяк. А вось
гульня, за якую я сабе, прабачце, рукі адгрыз і больш так рабіць не буду, гэта Call of Duty. Вось гэта было просто лайно з лайна. Вось гэтая гульня яна не каштуе, таму што па-першае, яна калі выйшла, яна ў мяне двойчы вылецела. Так, добра, няхай прайшло там колькі часу яе наладзілі, але сюжэт Black Ops гэта просто лайно з лайнішча. Гэта неверагодна. Мяне ваніты бралі, калі я праходзіў гэтую гульню. Я у такі, бляха, шизоідны трылер я яшчэ ў сваім жыцці не гуляў ніколі. Беспадстаўна ўсё, нейкае такое просто нацягнутае, не тое каб саву, там просто увесь жывёльны свет на глобус гэты нацягнулі. Ну, карацей, мне вельмі не спадабалася гульня, просто вельмі. І я пашкадаваў, блядь, я б і калі нават і страціў бы на яе $30, я б шкадавала, так? Там выйшла 100 ці колькі $. Таму нема мовы нават, каб я ў наступны раз купіў хоць адну гульню Call of Duty. Нават не падымаць гэта пытанне. Так, я просто подумал, что субтитры менавіта ў гульні. Не, у гульні нема. Я ж кажу, я б хацеў навучыцца гэта рабіць, я яшчэ не умею. Таму врыск можа быць, але не раней за лета штосьці з'явіцца ад мяне. Можа з'явіцца. Калі з'явіцца, абавязкова будзе апублікавана. Хутчэй за ўсё я з Рудзі звяжуся, бо ў іх там на сайце яны выкладаюць недзе гэтыя агучкі, ўсё такое. Трэба нейкае, ведаеш, адну кропку мець, каб выкладаць усе гэтыя беларусіфікатары, вось туды гэта выкладаць, каб людзі карысталіся. Таму хутчэй там і з'явіцца. То бок, поспехаў, дзякуй, трэба яшчэ навучыцца будзе гэта ўсё. Гэта ж не так ужо і лёгка. Бо я так закінуў спачатку гэтую тэму, з Рэйвенам мы яе абмяркоўвалі, неяк на стрымы ён зайшоў, вось, туды-сюды. Я знаходзіў туторыялы ў інтэрнэце, дзе там вучаць перакладаць гульню кшталту Сатора. І такія вось ні аб чым, каб тыпу навучальныя такія, ведаеш, эксперыменты. Але ж Ubisoft гэта зусім іншае. Я паспрабаваў па той логіцы зламаць бін-файлы Ubisoft'а, не атрымалася нават блізка. Потым шукаў нейкія яшчэ інструменты, таксама нічога не знайшоў. І вось ужо Рэйвен падказаў, што тыпу Ubisoft'а заўсёды маюць нейкую сваю спецыфіку, і карацей трэба шукаць нават па сутнасці чалавека, які разумее ў гэтым сім, што за бінарнікі яны там робяць у Ubisoft'це, каб іх. Карацей, чалавек, які будзе мяне навучаць, павінен разбірацца менавіта ў гэтых бінарніках. Бляха, ні халера не бачу. Цёмна. Прыехалі. Ну, такое адчуванне, што так. Вось. Карацей, то бок, будзе складана, але хочацца гэта зрабіць. Як кажуць, чым складаней шлях, тым больш асалоды ад дасягнення ў гэтай галіне. На гэта я і спадзяюся. Яшчэ ёсць вялікая табліца з усімі, што звязана з Беларусі ў гульнях, у тым ліку з беларусізатарамі. Ля гульнявое называецца. Ля гульнявое. А я не сустракаў. А дзе яны ёсць? Я сустракаў беларусіфікатары апублікаваны, напрыклад, у Steam. Вось таксама гэта можна будзе зрабіць. Там неяк апублікаваць у Steam. Таму што я там сустракаў на The Long Dark. Беларусіфікатар апублікаваны. Вось так трэба таксама. Калі атрымаецца нешта зрабіць, апублікаваць праз афіцыйныя сродкі нейкія. Аля гульнявое гэта дзе? Так. Вось мне сюды, мне падаецца, улева. Добра памятаю яшчэ, слухайце. Не забыўся я на гэтым порт у Хельсинкі. Google таблица? О, не, я такой. Ёпт
Today, як кажа Бізорд, мы атрымалі дасягнення Working with Elite. Чакай. Working with Elite. Гэта дасягненне, якое атрымліваецца за тое, што ў нас ёсць 10 спецыялістаў, ой, як яго максімальнага ўзроўню. Вось, то бок, нейкія 10 спецыялістаў у нас усё ж таки дасягнулі нарэшце. Вы уяўляеце, бляха, мне тут амаль што 1000 гадзін толькі за гэты час атрымалася гэтае дасягненне зрабіць. Жудасць. Так, сюды, правда? Там яшчэ будзе паварот, разварот і сюды. Так, пайду ў вонкавы свет. Поспехаў, панове, дзякуй за кампанію. Табе таксама дзякуй, патата, дзякуй. Добра табе там пашпацыраваць ці папрацаваць, не ведаю. Што ты збіраешся рабіць, але галоўнае, каб удалося ўсё, што запланавана зрабіць, усё ж таки. Карацей, врыск не ведаю у табліцы гэткую. Першы раз чую, шчыра кажу. Можа там неяк... Бля. Машыны стаяць, трэба было злева ехаць ад іх. Проехал. Я вось трошки парабіў субтитраў на фільм. Чакай, я припаркуюся і дачитаю. Ведь... Так, Травімінде. Ой, не, нам Талін. Так, я вось трошки парабіў субтитры на фільм. Не так цяжка, як з гульнямі, здаецца. Цікавая справа. Шчыра кажу, ніколі не рабіў. На фільм, там же ж трэба неяк рабіць, мне падаецца, гэта з дапамогай дадатковых файлаў, нейкія таймінгі выстаўляць, калі там з'яўляецца яна, не? Бо я памятаю, што калісьці вось толькі пачыналі анімэхі заходзіць на наш рынок, беларускі рынок, то там было заўсёды праблема, як субтытры гэтыя, расійскія ці ангельскія хаця б, прыатачыць да відэа, і яны ішлі асобкам разам з відэа, ну, то бок по адной тэчцы, каб можна было запускаць адначасова. Я там памятаю, што нейкі VLC-плеер, нешта такое мы спампоўвалі, каб ўсё гэтае зрабіць. Але мне падаецца, гэта цяжэй, чым наўпрост вось так, як я раблю, я ж здымаю ролик, праходжанне гульні, так? І потым у праграме, дзе я раблю эдит, я накладаю просто тэкст. Вось, падчас рэдактавання. І ўсё. Так вось атрымліваюцца субтитры. Часу шмат забіраю, так, я згодны, вельмі шмат часу забіраю. У мяне паўгадзінны ролик, і ён забірае каля 3-4 гадзінаў, каб гэтыя субтитры накласці. У Premiere Pro ёсць для гэтага інструментал, і фільм глядзіш і з іншымі субтитрамі параўноўваеш. Усё зразумеў. Не, я ніколі не карыстаўся Premiere'ам, ну, Adobe прадуктамі. Я сяджу на DaVinci. Можа, там таксама ёсць нейкі функцыянал падобны. Упэўнены, што павінен быць DaVinci ўсё ж такі добрая прылада. Мы у Таллине. А што тычыцца ўсяго гэта распаўсюду, мне падаецца, я тут думаю просто на фоне, тыпу, што за табліца,
для гульнявой і так далей. Падаецца, калі б я зрабіў нешта ўжо карыснае нарэшце, то яно б туды і трапіла. Нейкі бы Рэйвен ці Ралев, яны б туды гэта засунулі. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Вузенькие волочки Талліну. Так, сколько нам тут ехать? 57 хвилинов, 56 километров. Так. Каб нам ніхто ў бок не уехал. Skręć w prawo. Ні халеры ў люстарках не бачу. Куды еду? A następnie Што там чапляе? Ці нічога не чапляе? skręć w lewo. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules Jedź prosto. and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, Skręć w lewo. honey, Jedź. perfect 10. Whoa, whoa. Проехал. Там что? Там далеко. Поспеем. It gets in Давай, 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 тягач. Тягни. Ось так. disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain Так, може не треба так їхати хутенько. Куди ми спішаємося? Ми вже тут хутко буде, може у залік пойде. А то я тут ризикую нічто. Так, это мы выехали с Таллина. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa. Так, 49 километров осталось до Одра. Уже хутенько. Косой снайпер, вітанки, 100 годов тебе так само не бачив. Привітання, привітання тобі. Як твої справи, що змінилося за опошній місяць? Ось приємно, до речі, зранку стриміть, бо знаходяться люди, яких давно не бачив. Яшчэ застаецца Ян, са старых такіх гледачоў Александр, Алексей таксама. О, гэтых хлопцаў уже 100 гадоў не бачу таксама. Усё, што пакуль што ўсё добра. Спадзяемся, што гэтае пакуль яно працягнецца як мага даўжэй. Хутка ўвесна, чуў навіну? Дык я дома сидзіш, не працуеш. Зразумела.
Чуў такую навіну, што хутка ўжо весна прыйдзе? Кажуць, у гэтую суботу. Афіцыйна. Trzymaj się lewystki. О, бачу уже сцяжок. Хутка давезем наш груз. Trzymaj się lewystki. Так, нам не сюды, далей. Працягам. Моє слово Богу в уші. Так. Усе так хочуть. Нават я сам собі того зичу часом. Каб моє слово до Богу в уші. Trzymaj się prawej strony. Na następny skręć w prawo. Усё, блядь. Паскуда вылезла, мандат выписала. Карацей, минус. Ну, сам виноваты. Затое мы груз довезем, и он нам пойдзе ў заліку іншыя дзве задачы. Ўжо з гэтай акуратнай задачай мы неяк іншым разам будзем спраўляцца. Хер па ёй. Александр, вітаначкі. Як справы? 500 год не было. Я не... Чаму? Што? А ну, Александр, выдалі паведамленне. Як гэта ты весны не хочаш? Ты здурнеў, бляха, ты ж ці што? Лыжы здымай. Коньки таксама, ўсё. Конец. Цяпло павінна быць. Хачу сонейка. Хачу ўжо зняць гэтую зімовую куртку і ўсё на гэтым. На паўгады забыцца. Праз космос, вітаначкі. Так, не, давай, я не хочу тут крутиться. Поехали вось так. Вось сюда. Так, что у нас? Сюды. Почекайте, хлопцы, зараз прочитаю, что вы там понаписывали, бо треба сочить у люстерки. Так, ну, еще краху, все. Довезли. И что мы там довезли? Выдатно. Яно пошло у залик. А, я дурний. Ай, бля. Зараз тільки що. Я не зауважу гэту папярэдні момент. Чекайте, я зараз запишу. Бельки. Ой, конкрет бил. Конкрет. Бімс. Бімс мы адвезлі. Што адбылося? Чаго я такі троху здэнерваваны? З-за таго, што я заўважыў, што досвед, які капае нам ад перавозкі вось гэтых важкіх, цяжкіх грузаў, ён ідзе яшчэ ў адну задачу, і тут няма. Трэба 1000 досведа, каб назбіраць за паркаванне. І гэта, па сутнасці, лепей рабіць, безумоўна, толькі калі сваімі крывымі рукамі паркуешся, а не вось так, як я зрабіў. Ай, голова дурная. Так, нарэшце трапіў на онлайн. Вітанкі табе праз космос. Так, ідзем адпачываць. Часу у нас хапае. Ой, а чаму гэта? А як нам туды даехаць? Чакай. Я бачу, што ось сюди нам треба неяк трапіць. Ось так. Не піде. Ось, крацей, будем возить зараз грузы і будем паркавацца з максімальнай складанасцю, але атрымаўшы максімальную колькасць досведу. Ось такі план. Так, ці я со стерном ганяю? Не, мені геймпад ад Xbox One уже даволі стар, да рэчы. Яго ці то пачысціць, ці то новы набыць. Оу, а злева-то ёсць яшчэ ў мяне. Глядзіце, нешта я не тое зрабіў, не заўважыў. А можа і
І добре, што не заўважу, таму што я не бачу тут. Ёсць ці нема зоны адпачынку. Няўжо зоны адпачынку нема? Сур'ёзна? А што за палоскі? Зразумеў? Усё. Так. Лыжы амаль усю зіму прастаялі ў хаце. Чакай, а у вас што не было? У нас у Беластоку, калі што, снег выпадаў. І гэта было 2 тыдні таму, мне падаецца. Мы нават з жонкою з'ездзілі тут на мясцовы гарналыжны курортик. Такі ёсць у нас. Але мы там не на лыжах хадзілі, мы гэтае проста паглядзелі на яго, пашпацыравалі, безумоўна, там. Там яшчэ ёсць возера, яно было замерзлае цалкам. Мы на яго выйшлі, пахадзілі, карацей, так было цікава, пакуль каля нас не пачалі хлопцы катацца на каньках. Вось, і мы шлі пасярэдзіне. Вось, і пачулі такі трэскац адпаведны. І нешта ведаеш, мы як гэтыя, як качкі, просто дубку ў сябе ўцягнулі і тыц-тыц-тыц-тыц у накірунку ад гэтага месца. Ось, такое было. Але, калі было жаданне пакатацца, то можна было пакатацца. Там нават людзі на сноубордах каталіся, таму мяркую, што і на лыжах можна было б таксама зляцець. Так, і што гэта ў нас? Гэта ў нас паліўная станцыя. Зразумела. Значит, будем адпачываць на паліўнай станцыі. Што ў нас па паліву? У нас паліва хапае. Выдатна. Все, зупыніліся, адпачываць. Як справа, Александр? Што ў цябе новага? Я нешта не памятаю, каб мы гэтую зіму з тобою неяк увогуле размалялі хоць аб чым-небудзь. Бо стрымы ў асноўным ідуць. Так, гэта лакаматывы. Давайте паглядзім, што яшчэ цяжкое ёсць. Бэлькі. Во. Але 47 тонн мне не падыходзіць. Бо мне яшчэ трэба 3 разы 200 штосьці вышэй за 50 тонн. Ну всё. Мы ў Таліне, дарэчы, ось у Тарку можна і звозіць штосьці. Давай. Павезлі. Вось. І з-за таго, што я раніцай не стрымлю, а ўвечары ты не можаш прайсці на стрым, распавядай, як твоя справа. У снежні нават было, я ўжо не памятаю, што там у снежні было, гэта было 2 месяцы таму. Так, зелёны, пролетаем. А вось амаль увесь студзень ужо вышэй за 0 было. Так, студзень быў увогуле нейкі незвычайна цёплы для зімовага месяца. Каб снежань такі быў, я яшчэ згадаю некалькі гадоў такіх, але каб студзень, мне падаецца, упершыню было так цёпла. Але адзінае толькі памятаеш, год, два гады таму у першага студзеня было плюс 17. Вось у нас тут у Беластоку было плюс 17. Я пачаў гуляць у Гран-турызма 7 са стрыбном, і цяпер яшчэ з акулярамі VR. Ох, ты фанат проста. І як табе адчуванні там, у VR гэтым? Конечно, неверагодна, аўтамабілі хуткасць адчуваеш зусім на іншым узроўні. Адзінае не хапае, ведаеш, галоўнага, як гэта, чуйніка, 5-ю кропку сваю.
Таму што калі машына юзам ідзе, толькі можаш зразумець па нейкіх там мовах у вачах ці са стырном, калі ён з адваротнай сувязі. Ён табе таксама паведаміць, што штосьці не тое пайшло, а вось пятая кропка нічога не паведаміць. Skręć w lewo. Альфа Ромео ўперадзе, дарэчы. Отчиняй браму, мы приехали за грузом. Так, все, бельки. Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Так, колькі нам весці? 200 кілометраў. Ну, хацелася б троху менш, насамрэч, каб хутчэй з гэтым справіцца. Так, юз адчуваецца вачыма, машыне не туды, а едзе не туды, куды кіруеш. Но і ў такія моманты вестыбулярны апарат адразу казаў, нешта не тое, паванітуем. Але вже звыкся з гэтым. О, цягнік. Коротенький, правда. Ну і дзякуй Богу, што коротенький. У мяне была думка, дарэчы, набыць сабе стырно, але потым я атрымаў вынікі па сваіх марафонах і вырашыў, што не, на таго не варта. Каб укладацца так, у мяне адзінае засталося толькі жаданне набыць сабе геймпад для самалётаў, каб у Microsoft Flight Simulator пагуляць, але пакуль што, ведаеш, фокус ідзе на іншае. Можа, калісьці потым, калі будзе вольны час і жаданне, то займуся гэтую справу, а пакуль што дастаткова геймпаду. Каб у Еўратрак пагуляць, тым больш, што яшчэ з'явіцца, можа быць. American Truck Simulator можа з'явіцца калісьці. Вось, па сутнасці ўсё. Формула-1 я не ведаю, гэта хіба што не той контент, які будзе падабацца камусьці глядзець, так, таму што мне было такое жаданне набыць гульню F1 25, там 24. 24 ж ужо было, 25 яшчэ наперадзе. Вось. Наўрад ці камусьці будзе цікава гэта. Спецыфічная гульня. Хаця я, вось, гляжу за такімі рэчамі цікавымі. Штосьці я разагнаўся занадта. Так, у нас 1,5 гадзіны, ці паспеем мы 203 дастаўкі разам з гэтаю. Ну,
Ну, можа атрымацца, дарэчы, можа атрымацца. Па паўгадзінкі на дастаўку, 200 кіламетраў гэта плюс-мінус 20 хвілінак. Ну, паглядзім. Спадзяюся, што так. Я старно купіў, калі глядзеў стрымера, які гуляў у раллі і аўтасімулятары. Ну і я вось у гэтыя сімулятары я перастаў гуляць даволі даўно. Можа, з году 13-14, не згадаю дакладна, але прыблізна вось так. З усіх гэтых гульняў мне засталася толькі НФС, больш нічога, у які я гуляў потым. Ды і тая, дарэчы, апошняя частка, якая з'явілася, яна мне штосьці не зайшла так, каб зачапіла і не адпусціла да канца, такого не было. Апошняя гульня гэта была НФС хіт, хіба што, якую я прайшоў до канца. Штось такое. Але яна была таксама вельмі слабая. Вось НФС, у якую я гуляў, як кажуць, да дыр, гэта было Most Wanted. Нейкі там Black Edition, ці нейкая такая была выданне. Бляха-муха. Дзе гэта мяне панесла? Ты пропускаешь? Дальше, да? Давай, магутная Вольва, набирай хуткасць. Разумею, што цяжка 51 тону цягнуць, але ж няма чаго марнаваць час тут. Ух, цяжка, я 64 кіламетры пакуль што. 64 кіламетра на гадзіну, калі што. Янка, вітаю. Па сутнасці усе старыкі канала паз'явіліся. Да Гданьска не едзем у Гданьск. Мы едзем, калі што, зараз па Эстоніі. Мы везем гэтыя бэлькі бетонныя. З Таліну цягнем, я ўжо забыўся куды. Як твоя справа? Як там твоя праца, не праца, што ты там увогуле? Жывеш, пажываеш? Перамог Вожыка у тэніс, ці не? Ці ў бадмінтон? Я ўжо таксама пасую. Падыходзіць, супер. Вітанкі ў твічы. Прабач, зараз толькі скіруйся на прамы кавалак дарогі. Беран Бендер. Ой! А ну скидай хуткасць, а то мандат выпішуць. Бендер. Можна тебе называць Бендер? Мне не падабаецца, дарэчы, з футурамі. Памятаеце ўсе Бендера? Цудоўны персонаж просто. Самы жывы, самы натуральны. Дзякуй. Вітаначкі, Бендер, табе. Вітаначкі. Акурат адтуль узяў другую частку мянушкі. Зразумела. Добрая гэта не пазіцыя, як чакай, добры погляд, таму што цудоўна. Янка, ось так ось. А хто з вас самы стары? Мне падаецца, Вожык старэйшы за цябе. У бадмінтон ён цябе нагнуў карцей. Ах, вось яно. Ой, дзе досвед вырашае. Усе зразумелі. Калі трэба кагосьці нагнуць, запрашайце. Дзякуй за фолоу.
Нагнуць, гуляйце не ў тэніс, гуляйце ў бадмінтон. А мне больш тэніс падабаецца, дарэчы. Я вось калісьці з малымі гуляў, калі яшчэ ў Беларусі былі, у нас там было поле недалёка ад дому. І я, скажем так, яшчэ не ганялі адтуль. І мы маглі ўзяць проста ракетку, ну і прыйсці пагуляць. Вось, а ўжо... Так, чакай, я не пэўне, што націсну. По мястэчку едзем. Ёсць. Ёсць 50, супер. Гэта я падрубаў гэты круиз-кантроль. Божык, а ты Яна нагнеш у тэніс, ці не? Тебе атрымаецца? Вось, і мы з дзецьмі, карацей, у гэты вялікі тэніс гулялі. Вялікі, я кажу, што пра тэніс не настольны, а пра вялікі. Вось, то было цудоўна. Мне спадабалася з дзецьмі гуляць. У іх няблага атрымлівалася, і так было жвава дастаткова. Я нават потым з Польшчы набыў гэтыя ракеткі. Як яны, Wilson называліся. Добрыя ракеткі вельмі. Што ты стогнеш там ужо? Нейкі там заказчык ужо чакае гэты груз, а мы ўжо 3/4 шляху праехалі. Так, толькі трэба прытрымлівацца гэтага хуткаснага рэжыму. У тэніс цяжкавата, благі вож. Та не, чакай, зараз вось пойдзеце пагуляць у вялікі тэніс. Ці не ў вялікі, ці вы там у настольні будзеце гуляць. Можа яшчэ даб'ешся ад Яна. Пераможаш. У настольны будете? Ой, у настольны мне заўсёды было цяжка гуляць. Не ведаю чаму. Мабыць, рэакцыя была не такая добрая, як у супернікаў, але я заўсёды прайграваў. Вялікі не цягнеш? Што? Чаму? У мяне надвага, і я бегаў. Мне падабалася. Як гэта табе цяжка? Ты што, здурнеў? Я калі бачу фоткі твае, я ўжо не памятаю, ці то ў інстыце, то дзе? Я б не сказаў, што ёсць надвага нейкая ў цябе. Там, ну так, там... Там бегаць трэба. Блядь, я про гэта не падумаў, што шчыра кажу. Я не падумаў, што бегаць гэта цяжка. Выбачай. Сапраўды, вожыкі, калі бегаюць, калі на патраўцы бегаюць, то яны смеюцца, гэта ўсе заведаюць, а вось ніхто ніколі не задумаўся, што калі яны па дарожцы бегаюць, то яны ж пыхцяць, праўда? Бо ім цяжка. Ляжаць прасцей. Так. Не, давай казаць правільна. Не прасцей, а энергаэфектыўней. Вось так. Бо мы за эфектыўнасць. Мы ж менеджеры, правда, не? Так, чакай. Мы за эфектыўнасць, таму у нас увесь наш гэты вобраз жыцця, ён накіраваны на падвышэнне гэтай эфектыўнасці. О, мы ўжо хутка даедзем 12 км за 108. Аптымізацыя, ну, наўкола. Усё не аптымізавана, мы ўсё, нават то, што аптымізавалі, трэба па яшчэ аднаму коле аптымізацыі прапускаць. Бо што гэта такое? Што за, як там БРВ пісаў калісьці, размандыкивание. Вось гэта вось усё ваше. Так, желтенький, ты не пужай меня. Так, ну что, мы без мандату проехали, до рэчы.
Можа нам залік пойдзе? Што мы такія добрыя хлопчыкі. Trzymaj się lewej strony. Прывезлі цяжкі груз без мандатаў, а? W lewo. Skręć w lewo. ВРВ, так, дзед на пёнтак, вікенду пачонтак. Плануем стрым? Так, плануем. ВРВ, я нікуды не еду. Вось, таму на пятніцу гэтую мы пачнем. Працягнем. Мы ж там куды? На Таймыршчыну перанесліся, таму будзем месяць магну на Таймыршчыне. А вы забрали World War Z Aftermatch у Epic? Не, я не забирал. Я, слухайте, угоды про гульні. Ой, за апошнія 2 тижні було тяжко, щиро кажу. Не ў сэнсе, там троху было праца, але асноўна гэта было вось стасункі з банкам і все такое, таму я про гульню ўвогуле забыўся. Так. Давай, блакітны, з'язджай, бо мне трэба сюды. Я і ні ў Epic нічога не набываў, ні ў Steam, нават Xbox не адкрываў, карацей, што іх там за навінкі былі. Я чуў, што там гэты, бляха, Evolve выйшаў нават, і хацеў бы пагуляць у яго, але проста ніяк не ўпісаць. Так, будзе цяжкавата, слухайце, сюды ўпердоліць свой прычэп. Вось так, давай. Так, паварочваем нашу ось. Стоп. Ні халяра, я там не бачу тыя люстэркі. Оп, окей. Так, чекайте, хлопці, я припаркуюся тільки. Бляха, професіонал. Просто, блять, пердолюся ще. Ось тяну зараз. Бляха. Так, трошку сюди. Не туди. Давай, что там у нас? По люстерку ні халери не бачу. Так, пайшла на складанейшая частка. Ну, каб не гэтае дасягненне, якое патрабуе ад мяне выканання гэтага паркавання, я б яго не рабіў, бо ў мяне і так увесь досвед, які ёсць. Ён ужо выкарыстаны, то бок у мяне ж персанаж у гульнявы гэты, ён пракачаны на 100%. Да ёб твою мать, бляха. Что, блядь, с руками моими? И голова дурная, и руки кривые. Як жить, а? Так. До речі, звонку гуляю у Євротракс, знову гуляєш у Євротракс-мірах, ось, так та пряме паркування рабі, залічиться, натисни двойки.
на кібордзе. Двойка. А, ты маеш на увазе вось гэты выгляд, каб быў. Бачыш я, які гэты хардкоршчык? Давай. Усё, прыехалі. Да ё, красоты. Давай так, паспрабуем. Looking for answers, zipping through the ocean's end. Wish you could take me back. You're standing there with arms wide open. Ух. Where it all began. Цяжка гэта ўсё. Не, давай, выкручивай. Выкручивай, прошу. Собака. Мне падабаецца, што вось на геймпадзе гэтая праблема існуе, што... Стой! Не то я націснуў. Ось так усё. Привезли, отшапились. Собака. Яно не пошло в залик. Ну ладно, яно только досвідом пошло в залик. Едем отпочивать. Так, не крути колы, калі уперед подъезжаешь. Як гэта не крутить? А як туда вырулить, калі не крутить колами? Ты что? Так, поехали отпочивать. Мне не падабаецца, што калі ты геймпадам гуляеш, то вось гэтая хуткасць павароту кола, яна залежыць ад гульні. То бок там можна выставіць неяк гэтая чуллівасць, каб яно больш рэагавала на ціск трыгера ці менш. Але я заўважыў, што ўсё роўна в некаторых выпадках яно то хутчэй, то наадварот слабей. То маруднее накруціць гэтае кола. Само па сабе, то бок гульня неяк само вырашае, калі як круціць. Вось як зараз, калі спыніўся, ён пачаў тут выкручваць, а калі ехаў, вельмі медленно. Адпачываем. Так, шукаем наступную нашу замову. Так, это у нас Британия. Далеко, не хочу. Вельми далеко. То 100% не повезу. Далеко. О! Шауляй рыга. Трэба полететь нам у Шауляй. Шауляй? Szukanie nowej trasy. Все,
Закручиваем стерно, поехали забирать наш груз. ВРВ, ти, до речі, сышоў са стрыму, калі я тебе пытанне задаў мінулы раз. Ты нешта з таго, што вельмі хацеў пагуляць на сваім новым жалезе. Ты ўжо запусціў ці не запусціў? Апроч RDR 2, вядома. Там, можа, нейкую іншую гульню, якую чакаў даўно, але не мог запусціць з-за таго, што той лаптоп быў занадта медленны. SnowRunner. Толькі 2 гульні пакуль што? Сур'ёзна? Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi. Так, бяром лакаматыў. Так, усё. Ruszajmy. Дзе ён? Наш лакаматыў гэты. Халеры не бачу. Экспедиция SnowRunner. Карацей, ты просто по тых же самых гульнях, по якіх, можна сказаць, працуеш. Запускаў. То я памятаю, што казаў табе, давай у Helldivers пагуляем, ты кажаш, не, бо ў мяне там чмыхне апошні раз у жыцці гэты лаптоп, нічога не атрымаецца. Я ўжо і падумаў, што можа нешта ты там нарэшце сабе прыдбаў, там, можа GTA 5, напрыклад. Я калісьці памятаю, што GTA 5 у EGS узяўся бясплатна. Была такая нагода. Так, ну што? О, дарэчы, за паўгадзінкі мы адвезлі гэты раз. А гэта азначае аўтаматычна, што калі мы зараз яшчэ 2 грузы адвезем разам з гэтым, у нас атрымаецца зрабіць дасягненне No Pain, No Gain. І мне падаецца, гэта будзе выдатным вынікам. П'еш каву? Як ты п'еш каву? Я не ведаю, распавядаў вам ці не. Мы калісьці шпацыравалі з жонкаю. Ну, напрыклад, я не памятаю дакладную дату, але карацей, месяц таму, напрыклад. Па горадзе шлі. Ну і тыпу, як заўсёды. Можа, спынімся, дзе кавы пап'ем, у сэнсе таго, што мы не кава-пітныя, але вось гарбаткі з нейкім такім пірожным, наверное, гэта можна. Зашлі ў кавярню, і я за апошнія 20 гадоў сабе замовіў каву. Каву я не люблю, калі што, я не п'ю каву, мне не падабаецца. Вось, і вам не перадаць, што гэта былі горшыя 20 злотых, якія страціў у сваім жыцці, бо я папіў раза 3, мне хапіла. Гэта было лайно. Але дзве філіжанкі кавы, 2 пірожных у Беластоку каштуе, калі што, 90 злотых. Ведаеце, жывіце з гэтым. 90 злотых на беларускіх грошах гэта 23 даляры. У вас, дарэчы, ложак такія самыя кошты на каву ці не у кавярні? Калі што, жабка гэта не кавярня. Жабка гэта жабка. Так, калі інтэрнэт дазволіць, пампую Roadcraft. А чаму, што такое ўжо з інтэрнэтам? Не тое у вас. Усё ж працуе. І Roadcraft будзе працаваць, гэта значыць. А тебе што, не светлавы гэты? Кабелях і па светлавых бяжыць інтэрнэт? Можа, на мабільным яшчэ сядзіш? 4G ці 5G, што там? Не, на 5G я, дарэчы, нават і працаваў. Ой-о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 й, зацяжкі. Давай акуратненько, вось так.
Ледзь не праехаў міма. Што за дарагую каву ты там браў такую? Не, вось такія кошты ў кавярнях. Я сур'ёзна кажу табе, ў мястэчку, калі ідзеш пацыраваць, ну, у цэнтр места, сапраўды, ну, кубак кавы, ён 20 злотых. Вось так у сярэднім, то бок ён там ад 17 до 28, у залежнасці ад таго, што ты там ужо любіш сабе, я не ведаю. Каб там табе па губах павадзілі чым-небудзь, ці не ведаю. Цынамон не кінулі. Што ты любіш, карацей, зробяць. Дзе за 10 можна, ну, жабка за 10 прадае, калі ласка, карыстайся. У кавярнях 14-16, 8, што. Халера, што ў нас так тады так дорага каштуе? Каб іх усіх распіразала. Усё, в Белосток не едзеш. Не, давай едзь, і калі што, ў жабцы я табе куплю. Я табе куплю ў жабцы, калі што, каву, і будзеш ты піць сабе нармальную, добрую каву. Жонка кажа, што неблагая, дарэчы, ў жабцы кава. Бо ў мяне калісьці быў настрой, то я ёй зранку бегаў за кубкам. Ёй спадабалася. Ці то ёй спадабалася, што я збегаў, ці то ёй спадабалася, што кава добрая была, не ведаю. Са стриптизом. Ведаеш, нават ляху не показалі. Можа, таму, што я быў з жонкаю, не показалі. Так бы, можа, нейкі прыват зарганізаваны быў бы. Кабінку адвялі, каву папіць. Што піў, то дарма, ну. Не, ну, я спадзяюся, гэтыя дзеўчыны, якія прыносілі мне каву, яны былі здзіўленыя, што кліент пакінуў усю філіжанку поўную. Поўную кавы, што не папіў. Пірожнае з'еў, а вось каву не. Бо калі не здзіўленая, я, шчыра кажучы, расчаруюся падвойна. У такі момант, бо гэта для іх не дзіва, што іхную каву ніхто не дапівае. Все, дождик скончился, можно ехать спокойно. Ранок наступае, глядзіце. Так, зараз мы другі адвязем. Гэта больш за 50 тоннаў і застанецца апошні, каб за 5 ходак было 250 тоннаў. О, там цягнік едзе. Прыйдзецца чакаць. Пасажырскі. Як наша электрычка беларуская. Гродно Барановичи. Ну давай, подымай браму уже. Пускай. Ты что, заснул? Не, хтось яшчэ едзе, напэўна. О, глядзіце. Наперадзе зараз світанак пачнецца. І у нас акурат адбіванне, якое ідзе на гэтым, на Мерседесе. Бачыце? Гоженькае такое. Да баранак, но... Я, калі што, да бабулі ездзіў. Пастаянна. На Волковыск была адная, другая была Баранович, і трэця была Ліда. Гродно Баранович, Гродно Ліда, Гродно Волковыск. Усе яны ішлі праз масты. Ось, таму... Усімі трымя я і катаўся пастаянна. Ну што, гэта таксама пасажырскі? Таксама. Бел-чырвона-белы, дарэчы, заўважце. Ага, правільная гульня, малайчына. Шлагбаум ужо зразумела, што бел-чырвона-белы. Тут пытанняў няма, гэта дэфолт. By default. Такія пазіцыі ў іх. Але вось тое, што
У Латвіі гэта ж хіба што, правда, мы зараз па Латвіі едзем. Шаўля ідзе у Латвіі. То ось у іх такія цягнікі добрыя. Ты кольцо напереди, треба спокойно проехать. Ух, Соника поднимается, а лишь пригожа. Так, пересекаем мяжу з Естонією. Эх, камера зловила. Ладно, поехали. Jedź prosto. Праменьчики праз лес, як б'юцца, глядзіце. Трассировка променьшиков, а? Так, ну что, кто поднасрал тут, а? Что это такое? А мне туди треба. Мы проедем тут. Бум. Ну ніяк так, праціснуліся, я спадзяюся. А то пасталі, бляха, усю дарогу занялі. Ну згарэў, да і згарэў, боже. Хер па ім, што перакрываць дарогу.
Светь другие звезды. Ну, глядзіце, як вам ранак, а? Так, облаков нацягнула. Надвор'е будзе псавацца. На ромбе светит другие звезды. Сеть из ромба. Wondering how to make a play all night. Looking your way from out of sight. Thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like. Such a look good in the dim bar light. So damn cheesy. Who'd have thought you'd fall for somebody like me? When you ask На my ромбе name, светь першим звездам. what am I leave? And your body was so magnetic. Сеть из ромба. Before I knew it, we talked and I think about you a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody like me. Somebody like me. Somebody like me. Took you out and showed you the city. 15 кіламетраў, дарэчы, засталося выдатным. Ужо хутка справімся з гэтай задачай. Рыга. А, вось і сцяжок на мапе з'явіўся, супер. Body was so magnetic. Before I knew it, we talked and I think about you a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody, somebody like you. You told me that you've been waiting for somebody like you. You told me that you've been waiting for somebody, somebody Пить просто. like me. Somebody like me. Skręć w prawo. I've been watching you talk. Круці, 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 що ти марудиш? Jedź prosto. Since I keep a list and checking it twice. I know where you've been. I smell the sin and you're looking nice.
Так. Подається, зараз зачаплюся. А чому тільки 40? Ось так, добре, проїхали. Ні, добре. Мінус 1%. Та йоли-пали. Ой, руки кривые, бляха, голова дурная. Что робить? Что робить? Так, і що? І нічого, карацей. Так, апошняя повинна бути. Вийти за стерна, відпочити. Все, по дорозі у нас гараж є, супер. Зараз пачнем і ўжо апошні заказ возьмем. Давесці гэты цяжкі груз нейкім. Яшчэ якое мястэчка. Так, сюды. Даугавпилс далеко, это далеко. Ух, праз 3 парома, праз 2 парома. С глузду съехали, что? Так, а что на конт Белек? Не хочу, далеко, далеко, далеко. О! Вот это может быть с Люксембургу. У колонии нейкую. Давай. КЛ. Люблин, Люксембург. Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Give me all you've got if you're prepared to break the silence. Skręć w prawo. I'll be out in the sunshine, running beside the Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. afraid to fall. God, I've been so down. Can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how to fix this mess? I'm drowning on my Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
następnym razem. Все. Так, паўгадзінкі і мы будзем гатовы ўжо скончваць наш стрым сённяшні. Не так уже даволі, слухайце, доўга, мне падаецца, не? Колькі мы тут стрымім? 3 гадзіны ўжо прайшло. Ужо 3 гадзіны. Зашмат для аднаго разу, мне падаецца. Jest bezpieczne. Все, зачепіліся, поехали. «225 километров, паўгадзінкі акурат такі, і будзе 12 гадзіна 50 хвілін. Супер. Так, вырвань. Я лаптопом карыстаюся для відэа, мабыць, хутка Ancient Cities памацаю. А што за яно такое, што за гульня? Я, дарэчы, паглядзеў, там, памятаеш, мабыць, на мінулым стрымы па танках Skręć w lewo. адзін хлопец Age of Mythology там раю паглядзець, але ж я паглядзеў і фармат дакладна не мой, так скажем. Стратежка, трэба разбірацца, тым больш, што там механікі ўсе з Age of Empires, а я гуляў апошні раз у Age of Empires халера ведае калі, карцей, сядзець зноўку разбірацца не варта, таму Age of Mythology дакладна не з'явіцца на канале. Don't think he ever really knew me. I have run quite a distance. So in some ways I'm truly different. In some way I kept my soul. Ain't got time if you want me to freeze up. I knew now I found the flow. I'ma need you to keep up. Not slowing down anymore. What you want, don't ever call me a side. You know what I want, girl. I'm tryna make you mine. Hey, it was me. Please don't confuse me. Within my cup, I keep my juicy. Don't think he ever really knew me. I run quite a distance. So in some ways I'm truly different. In some ways I kept my soul. Don't think he ever really knew me. I run quite a distance. So in some ways I'm truly different. In some ways I kept my soul. Ніка дорога, ніби стежка у горах. Складаненькая такая. Поворот за поворотом. Don't think he ever really knew me. I have run quite a distance. So in some ways I'm truly different. In some way I kept my soul. Ain't got time if you want me to freeze up. I knew now I found the flow. I'ma need you to keep up. Not slowing down anymore. What you want, don't ever call me a
Чаму 60 абмежавання, а? Навошта так медленно тут? What an irony. My mirror shows the other side of me. All these ones and zeros, nothing in between. But there's so much more to me than eyes can see. Jedź prosto. Than eyes can see. I'm not binary. Бляха-муха, кому в голову пришла такая думка, что 60 км на годину это добрый лимит на шаши поміж городами? Да. І зараз так храбись шлагбаумом по голові. Так, напереди 120 километров. Такой хуткостью мы будем завтра только там на месте. Не, худшей, ну. Все ж таки колькі, я ж думаю, ну хвилинок 20 максимум реального часу. Мы довезем, и я спадзяюся, что мы выканаем гэтую задачу. Чакай, куда ты разогнался уже. Ой, як тяжко так долго разгоняться з 40 километров до 90. Вось калі мы выехали на гэтую шашу, мы яшчэ на 78, 77 ужо, бо цяжка ісці пад гару. Што мы там цягнем, нагадайце? Блоки бетонные. All of these broken dreams.
І што здарылася, чаму змянілі 90 на 80 адразу? Што не там з гэтым шляхом? Дарога роўная, тыя самыя 3 паласы ў адным накірунку, што не так? Засталося 48-47 кілометрів. Добре, вже хутка будем. Ой, я вже трохи стомився. Усе мої суразмовці поразбеглися по працах, хоч у этом заўсёды і кепска, што зранку стрыміць. З одного боку усе заходять, з іншого боку ніхто не може застатися надовго, бо треба йти у працю. Такая вось дилема. А большасць просто слухає. Trzymaj się prawej Становится сумно, тому что нема ніякої теми, как сам собой говорить такое себе, правда ж? Недовго і отъехать jedź w prawo. у велику якую. Przygotuj А się вечерами стрэмлю, увечары на выходных заўсёды. Толькі вось мінулыя выходныя сапсаваліся з-за того, што захварэў. А так, кожныя выходныя, пятніца, субота, недзеля. Увечары. У гэтую пятніцу, дарэчы, будзе разам з ВРВ. Вось бачыш, над табой акурат такі камент пакінуў хлопец. Ён завісае ў такіх гульнях, як SnowRunner. Вось мы ў SnowRunner будзем гуляць за пятніцу. Ну, гэта звычайна адбываецца там раз на 2 тыдні, раз на 3 тыдні. Не-не-не-не-не, мы пакуль без мандатаў ідзем, можа пойдзе ў залік, трэба запыніцца. Не трэба мне тут мандатаў, каб выпісвалі. Хочу выканаць. Skręć w lewo. Знову там червоне, так, світло. Раз рейки. А до речі, де ми знаходимося? У яким городі таким? Що рейки посеред городу? Трамвайне, правда ж? Это ж не Мінськ. Jedź prosto. Некий промисловий центр. По-перше, гэта Нямецчына ж, правда? Ну, тут некое метро, ці што будуць развязку. Мы ж з Люксембургу... там справа, бачу Сі. Jedź prosto. Колонь, ці не, як так называецца мястэчка гэта.
Jedź prosto. Ну, поехали, хлопцы, давай. Давай. Trzymaj się prawej strony. Оу, что в это деется? Хтось рейдить на вас? Яська, господар вітаночки. Ралев? Вітанки, Ралев, 100 годов не бачив собі. Боже, на дяку за рейд. Ніщо собі, дяку за фоллоу, хто там підписався. Яська, господар, не. Вітанки, а я не веду, що ти стримив. Я навіть не зауважу, що ти стримив, ніщо собі. Во што гулялі, да рэч. Мы, калі што, ўжо таксама скончваем, да рэч. Гэта павінна быць апошняя моя дастаўка, бо ўжо на маім баку амаль што першая гадзіна дня. Трэба завяршацца. І ісці ў працу працаваць, не разгібаючы спіны. Pacific Drive гулялі. Калісьці думаў сабе набыць гэтую гульню, але потым, паглядзеўшы праходжанне, перадумаў. На машынкі каталіся, але ж вы там збіралі па гэтых па анамаліях скакалі, збіралі яшчэ, пілавалі усе астатнія машынкі, наколькі я памятаю, такая механіка. Рэсурсы збіраеце і ўсё такое. І ад анамаліі да анамаліі скочыце. Цяпер Ралев будзе з табою канкураваць на стрымах зранку? Ралев, ты зранку стрыміш пастаянна зараз? Так, смецця шмат збіраць патрэбна. Так. Не, адзінае, што, дарэчы, Александр, ён жа ж на твічы толькі стрыміць, мне падаецца. Я не бачыў, каб ён на YouTube нешта... Ён потым выкладае на YouTube стрымы. Правда ж, Ралев? На раніцу за працу. Во. А я думаю, куды ты падзеўся ўвечара. Бо заходжу, Шаграэль ёсць, Ралефа няма. Вот такое. Так, зелёная, поехали. Ancient Cities гэта як Dawn of Man. Зразумеў, Верле, зразумеў. Нават лепш, ну паглядзім. Вось, таму Александр не. Александр Ралев для мяне канкурэнт, мабыць, толькі на твічы, не болей. Не болей. Все ж таки на ютубе я пакуль што адзін застаюся, хто стрыміць. Так, ну а што, шаноўныя, мы паход па сутнасці ўжо скончылі, 6 кіламетраў мне засталося, вось, бачыце, даехаць. Будзем завяршаць, бо трэба трошкі з'есці. Вось, і як я ўжо казаў, ісці працаваць. Бо наперадзе, як кажуць, увесь дзень сонца пакуль высока. А грошыкі самі сябе ў хату не прынесуць. І хамуй, добра. This War of Mine не глядзеў. Не было часу, але будзе час, будзе прагляд. Я абавязкова адзначуся каментаром, не перажывай, Верла. Каментар будзе абавязкова, калі прагляджу. З'еў пончик, трэба патрошкі рыхтавацца да заўтрашняга дня. Дзякуй за фоллоу, хто там пад... Дарэчы! Хлопцы, дзякуй вам вялікі за фоллоу. Вы ж зрабілі 50 ужо фолловераў у мяне. У мяне ўжо 51 нават за сённяшні стрым. Дзякуй. Трэба будзе паглядзець, што там у мяне за функцыянал адкрыецца на твічы.
бо абяцалі, што будзе даступнае нешта. Можа з'явяцца нейкія там цукеркі, боны ці штосьці падобнае. Будзем з гэтым рабіць штосьці цікавае. Так, не ўправа. Чаму ты так спяшаешься? 50 километров в лимит. Куда ты полетел? Трэба аккуратно, каб мандату не было. Чуть-чуть. Спокойней, спокойней, так. Вось. 2 километра. Дякую зноwu за фоллоу. Ралев, ты просто невероятный цуд. Стольких людей працягнуў на канал, што просто маток на моя божухна. За один стрим колькі атрымалася? 3 чалавекі. Нішто сабе эфектыўнасць амаль што 10%. Я табе абавязаны буду. За такую падтрымку. О, бачыце, як прафесійна ўстаў. Праз фортку светлафор бачны. Ну, нарэшце, 1 километр. Давай. То я уже за больш чым 3 гадзіны стаміўся. За 3 гадзіны мы паспелі зрабіць 5 даставак. 5 даставак важкіх грузаў. З іх нам удалося прыпаркаваць нармалёва толькі 2. Зараз паспрабуем 3. Я спадзяюся, што она атрымаецца. Так, вось там у нас кропачка наша. Так, ну і дзе гэтая зона разгрузкі будзе? Вось тут. Давай. Дзякуй Богу, тут трейлераў не стаіць, так што будзе лягчэй, чым звычайна. Так, готово. Глядзім управа люстэрка. Так, все, выравновываемся. Давай, крути стерно. Что ты не ел сегодня, ты что? Ну, амаль что, ну, приблизно плюс-минус или отрымалось. No pay, no gain у нас отрымалось, вы разумеете? Мы моцныя. Усё, за сённяшні дзень мы зрабілі, па сутнасці, 2 дасягнення. Што з'яўляецца выдатным вынікам як на адзін стрым. Мы зрабілі no pay, no gain, даставіўшы за 5 даставак 250 тоннаў. Не ведаю, гэта не тавары, але крацей проста грузы. Вось так мы робім хоба і хоба. А яшчэ выпадкова, ну як выпадкова, мы на гэтае працавалі даволі шмат. Даволі шмат у сэнсе таго, што мы зрабілі
дасягненне, якое тычыцца нашага персаналу. Яно называецца Working with Elite. І таму у нас вось такі вось рахунак на бягучы момант. 57 дасягненняў з 98. Ну і на наступныя стрымы у нас засталіся 2 дасягнення тычна хэві цяжкіх гэтых грузаў. Вось якія нам трэба будзе зрабіць. І па сутнасці ўсё прафесійна. Не, яська, господа. Ты ліслівы хлопец, неправда. Гэта было крыва. Калі што. Ну давай шчыра, все ж таки было крыва. Я поставіў, я просто трапіў, яно пайшло ў залік. Можна і лепш гэта рабіць усё. Таму як атрымалася, дык атрымалася. Як заўсёды. На гэтым моманце мы с вами скончым. А рэйдзіць мы нікога не можам, таму што нікога няма. Уж все скончылі свае. Дзякуй за фоллоу яшчэ адзін. Вось, ужо 53 фолловера у мяне. Батюшкі. Наступны стрым трэба будзе разбірацца, каб падрыхтаваць усе гэтыя змены, якія не сталі даступныя. Усё, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вами пабачымся, калі пра відэа казаць, то заўтра. У чацвер выходзіць чарговая серыя гэтага бляха-павучка, чалавека-павучка другога з субтитрамі. А ў пятніцу будзе стрым з ВРВ, будзем сноў ранерыць, месяць багну у Мічыганшу мы прайшлі, Аляску прайшлі, мы на Таймыры знаходзімся, таму таймыршчыну будзем мясіць. Дзякую вам за то, што былі, дзякую за вашу, дзякую за падтрымку і ўсё, да пабачэння. Добрага дня, дарэчы, усё ж такі наперадзе цэлы дзень, сонца яшчэ высока. Усім пакуль.